Добрый дзень, вітаю ўсіх. Сёння працягваем экспедыцыю 33. Гэта французская РПГ, калі вы не ведалі, калі вы яшчэ не былі на стрымах. Падзеі даволі вельмі прыгожы сеттынг, вельмі прыгожа ўсё зроблена, але ёсць сам сюжэт не вельмі пазітыўны. Сітуацыя такая прыкладна. У нас ёсць экспедыцыя, і гэта экспедыцыя адправілася на кантынент, каб перамагчы мастачку. Мастачка малюе лічбы ў паветры і забівае вялікую колькасць насельніцтва ўсіх, хто старэй за пэўны ўзрост, за пэўную лічбу. І якраз такі зараз у нас экспедыцыя 33, а гэта ў год, калі памерлі ўсе людзі, якія старэй за 33 гады. Вось, і гэта экспедыцыя адправілася на кантынент, спрабуе перамагчы мастачку, але з усёй экспедыцыі засталося 2 чалавекі. Усё. Можа быць, выратуем трэцяга. Мы зараз якраз такі, давайте пачынаць ужо. Мы пад вадою. Не пад вадою, але пад вадою. Я не магу гэта патлумачыць. Мы адначасова як бы... Мы не пад вадою, так? Вада над намі. Вось прыкладна так, давайте. Але ёсць бурбалкі. Не пытайце, неяк гэта працуе. І мы вось тут спрабуем знайсці сваю... Як бы, я не ведаю, як яе называць, прыёмную дачку можна яе называць, прыкладна так. Яна... Вітаю, Рыгана. Я бы назваў яе прыёмнай дачкой. Яна Марэль... Я не памятаю, на ма нешта пачынаецца. У мяне з імёнамі вельмі дрэнна заўсёды. Вось. Прыгожа ж, блін, я заліпаю кожны раз. І шукаем яе, спрабуем яе выратаваць. Нехта яе унёс сюды, на гэтую мясцовасць. Пакінуў нататку, што па тыпу адышлі. Але гэта вельмі дзіўная нататка. Яна не падобная, быццам бы яе пакінуў нехта з экспедыцыі. Нагадваюся, астатняя экспедыцыя, па ідэі, памёрла. Вось, мы бачылі горы трупаў, і, хутчэй за ўсё, на месцы сустрэчы нікога не засталося. Ну, па тыпу, яны павінны былі быць там. Рука, раптоўна. Добра. Вось, лакацыю мы толькі пачалі даследаваць, тут новы тып ворагаў, вуглеміны падводныя. І яшчэ адзін новы тып ворагаў, я ўпершыню такіх бачу. Так, давайте-ка праверу, што па гуку у нас. І ўсё у нас добра. Падаецца так, я спадзяюся, не перабівае, таму што, як вызначылася, я ўжо, пазней паглядзеў свой жа стрым па гэтаму самому, па тампліерах, забыўся зараз, Broken Sword. Вось. І там якраз такі атрымалася так, што там даволі глосна ўсё ж такі гульня. Я зараз яшчэ падзацішу. Спадзяюся, не праблема. Так, гэта і двое, мы не ведаем нічога пра іх. Давайте, як звычайна, паспрабуем. Оверчарж бессэнсоўны, Люм'ера Солд. Ухіляюцца актыўна, то бок яны і лётаючыя лічыцца, так? І звычайна так наверх. Так яны ухіляюцца вельмі актыўна. Балюча. Амаль усё здароўе. Так. Я думаю, можа мы гэтага просто дастрэліць. Нормально. Але балюча. У нас, дарэчы, павінна была з'явіцца новая штука. Мы можам лячыцца больш, так? Давайте скарыстаемся. Я бачу яшчэ аднаго ворага справа, яшчэ аднаго ворага наперадзе.
На быстях знайсці дзесьці адпачынак. Ёсць? Бо у нас там гэтых лячэння гэтага амаль не засталося. Люмьера Солт. Ён жа амаль атрымліваецца бессэнсоўны. Ну, мы ж дальнабойнымі атакамі ў выніку іх. Слухайце, а што калі я магу проста стрэльнуць усю гэтую штуку? А, ну так, блин. Усё просто. Іх літаральна можна за один ход раскідаць. Добра, ім просто ў міны трэба страляць. Слабыя кропкі сталі ўжо менш відавочнымі. Nice. Ну, добра. Мне падаецца, тады слабыя кропкі ёсць ува ўсіх, просто трэба ведаць, дзе яны. З гэтым будзем эксперыментаваць трохі. О, вось гэтак злева. Я яго слабой кропкі не ведаю, але мы ў любым выпадку сканцэнтруемся на правым зараз. Не, гэта не крыт. А дзе яна можа быць? Па тыпу вось гэтая? Не. Ну такое, карацей. Не вельмі накрыт падобна. Тады, давайте. На Люмьера Солт у нас не хапае, таму што мы ўсё прастралялі. Давайте вось гэтага хлопца атакаваць. Абой давай даб'ем вось гэтага лётаючага. Я вось гэтымі хлопцамі не ўпэўнены. Грыва таксама не прабіваецца. Халера яго ведае. Здольнасці. Зямля. Нормально. Навучыліся новае люміне. Цікава, калі я вось па гэтых мінах буду страляць? Не? Пофіг. Добра. У мяне ж атакі ёсць? Так. Не прабіваецца. Што цікава, да некаторых вось прысабачаны металічныя версіі людзей. Але як мы ўжо даведаліся, гэта можа быць чалавек, літаральны труп чалавека, толькі ўнутры яго засталася хрома. Што бы гэта не значыла, я не ведаю сам. Гэта як гэта працую ў сусвеце гульні. Гэта свой нейкі канцэпт наконт таго, што хрома гэта як жыццёвая сіла, і яны нават карыстаюцца ёй у бойках. Пры гэтым зноў жа нам шмат якія тэрміны не тлумачацца. Я так, наколькі я разабраўся. Не падалося, я кагосьці чую? Ок. Добра, паспелі. Я адчуваў, што пастка будзе. Як мы ўжо разабраліся, ўсё проста. Мы бяром, страляем па мінах. І ўсё проста. Это хлопцы не такія небяспечныя, як можна было падумаць. Так. Зноў жа паляпшэнне для зброі ў лагеры, але ў лагеры мы не можам пакуль нічога паляпшаць. Добра. Это вельмі дзіўна. Это такая камбінацыя падводнай і звычайнай архітэктуры. Ну як тут фонарыкі, гэта ліхтарыкі стаяць, гарадскія. Пры гэтым яны самі па сабе выглядаюць не вельмі звычайна. Утульніка тут застаўся быў гэтай пячоры. Домик, про які казалі. Блін, трэба ў гэтай гульне рабіць часцей скриншоты. Давайте я паспрабую. Спадзяюся, гэта захавала, дайце я праверу. Ці захавалася у мяне гэты скриншот? Захаваўся. Захавалася гэтая скриншота. Так. Не, няма. А чаму? А як мне тады рабіць скриншоты у гульня? Вось так? Поўны экран. Так, вось так захавалася, добра. Персонаж не вельмі ўдала пацягнуўся на скриншоце, пачакайце. Я просто разумею, што тут такіх месцаў да халеры, а я жадаю штосьці выкладваць яшчэ сабе, паназахоўваць, каб можна было потым гэтым дзяліцца. Таму што гэта ачмурэнненька. Так.
У нас ёсць, давайте ў домік пакуль не пойдзем. Як звычайна, мы ідзем туды, куды нам не патрэбна. Першае правіла любой гульні, ідзеш туды, куды цябе не пытаюць. Опа. Так, знайшлі. Добра. Апгрейды, давайте у першую чаргу адпачынак у нас палячыцца і хрому, эліксіры хромы сабе атрымаць. Далей, паляпшэнні атрыбутаў. У нас ёсць 6 пунктаў нават. Можна мод сабе, альбо, блин, укидывать зараз у здароўе, укидывать. На доме старта езеры з арыганай троіцца 100. Рывыдак ужо накіравана спрабуе прасунуць. Нагадваю, што гэта не абавязкова атрымаецца з арыганай. Калі арыгана, на момант, калі гэта пераможа, арыгана не пагадзіцца на гэта. А я думаю, што яна хутчэй за ўсё не пагадзіцца. Але мы не выключаем такой магчымасці, пакінем як ёсць. То я пашукаю яшчэ кагосьці на кап. Вось, калі хтосьці на кап не прыйдзе, то я буду у соло у Донстарах, просто у Донстарах гуляць. Вось. Паспрабую знайсці каго-небудзь яшчэ. Вось. Так, можна абарону падвышаць. Яна, дарэчы, зараз 16, і 16 хутчэй ад прадметаў у нас. Мы можам далей, давайте, можа, крыт яшчэ разгонім. Давайте крыт разгонім як мінімум на 3, і ён стане 21. А чаму так слаба? 2 пункты, і мы толькі 1 атрымліваем. 4 пункты. Блин. Ну, неяк слабенька, шчыра. Вельмі слабенька, мне не падабаецца. Калі камусьці падабаецца кідаць дайсы ў ваду, хто яму забароніць? Ну... О, абарона вельмі моцна расце. Мне падабаецца. Давайте пункту абарону кінем усе 6. Просто усе 6. Няхай галоўны герой у нас будзе трошки больш трывалым. Мы зараз гуляем на высокай складанасці, і нам і так складана. Дарэчы, і крыт падвышаецца. Ну, нормально, давайте. Мне падабаецца. І крыт будзе, і на 2% падвысіўся. І абарона з 0 там до 30 нешта. Там, ну, карцелі халеры вырасла. Вось. Мне цікава, што гэта 30 значыць. По типу, гэта фіксаванае паляпшэнне, по типу, мінус 30, ну, 30 просто пашкоджання любога, альбо як гэта працуе. Таму што 30 гэта не шмат, насамрэч. Ну, нават 100. В нашым выпадку 50, типу, мало, 100 мало, не той, каб шмат. Don't Star з котлетками. Ну, блин, я што, жонглировать ими буду? Вітаю, Sleeping Drago. З котлетками, стрим з котлетками, для тых, хто не ведае. У нас быў пэўны час назад, ужо некалькі месяцаў назад, перамог стрим з котлетками, і ён будзе, ён нікуды не падзеўся. Вось. Зараз, скажем так, з-за таго, што я шмат што раблю, то, ну, і у мяне быў адпачынак, у мяне былі выходныя, так? У мяне былі мае вакацыі апошнія 2 тыдні. Вось, яны скончыліся сёння першы працоўны дзень пасля адпачынку і пасля хваробы. Я не рыхтаваў котлеткі за гэты час. Я прызнаюся, я ні халеры не рабіў гэтыя 2 тыдні. Я адпачываў гэтыя 2 тыдні ў асноўным. І котлеткі таму як бы не рыхтаваліся гэты час. Але рабіліся розныя іншыя штукі, таму ўсё добра. Дарэчы, наконт штук, якія зроблены. На скрынцы, я магу вам нават на серыю ўжо спасылачку кінуць. Першая серыя Самурая Чамплу выйшла на скрынцы. Наступная будзе ў сераду, калі вам цікава паглядзець. Так. Чаму, мне падаецца, ну ось, скрынка... Так? Не? Блин. Не там гляджу, не там гляджу. Не на тым кампе у мяне гісторыя праглядаў. Так. Зараз я вам закіну спасылачку. Серія Самурая Чамплу ўжо выйшла. Яе можна паглядзець ужо на сайце скрынка. Праблема ў тым, што, як звычайна, у мяне яна нармальна чамусьці не шукаюцца, што за халера. Давайте я праз свой жа тьютер знайду яе. На жаль, чамусьці, блин, гэты сайт ніяк пакуль не індексуецца, у мяне нармальна не шукаецца. Давайте я вам закіну спасылачку. Ну, я ж так і ўводзіў. Чаму ён мне сайт не адчыняўся? Давай, скрынка, ось. А скрынка у нас выйшла серыя, першая серыя Самурая Чамплу выйшла у агучцы субтытрамі. І яна не хоча ў мяне адкрывацца. Што за халера? З галоўнай старонцы... О, нарэшце. Вось. Закіну зараз вам.
Вось вам спасылачка. Трошкі жудасная спасылка, калі шчыра. Яна так вельмі доўгая, таму што там на беларускай яшчэ. У назве, і таму яна такая доўгая. Вы можете паглядзець ужо, яна бясплатная абсалютна. Калі вы жадаеце паглядзець поўнасцю адразу ўвесь серыял і не чакаць, пакуль выходзіць серыі, вы можете зайсці на Patreon Маўлярні. Гэта група перакладу. Ну, як не перакладу, агучкі хутчэй. Зараз я яе закіну, і вы можете закінуць там, і вы атрымаеце доступ адразу да ўсіх серый. Калі вы не жадаеце, вы можете паглядзець одну серыю і палічыць для сябе, ці гатовы вы гэта глядзець. Самурай Чамплу не самае звычайнае аніме, увогуле не самае звычайнае шоу. Каб вы разумелі, гэта па тыпу пра старажытную Японію, але не пра старажытную Японію. Таму што, ну, як бы гісторыя пра самураю, але як бы гісторыя не пра самураю. Гісторыя хутчэй пра бандзюкоў, пра сучасных бандзюкоў у старажытнай Японіі. Давайте вось так я вам падлумачу. Там чэл у першай серыі, там меліраваны чэл з пірсінгам сядзіць у кімано Адідас, каб вы разумелі. Это ў першай жа серыі. Вось. Калі вам, каб вы зразумелі пра сэнс серыяла, ён не самы звычайны. Вось. Добра, паляпшаем далей Луну. У нас яшчэ ёй спрытнасць, дадасць ёй хуткасці, будзе часцей хадзіць. Вітаю, Эль Паўлік, вітаю. На Don't Starve Together зарыганае творце яшчэ 1000. Нагадваю. Ну я ўжо, в прынцыпе, распавёў. Для тых, хто не ведае, гэта будзе толькі ў выпадку, калі арган на гэта пагадзіцца. Калі не пагадзіцца, то я знайду кагосьці яшчэ, хто будзе згодны. Давайце ёй. Ёй няблага было бы насамрэч з таго, што я спрабую зрабіць з яе пакуль што. Давайце ёй здароўе закінем. Нават яшчэ больш, каб яе трываласць была высокая. Я жадаю, каб яна была маім хілом пакуль. Ну, з таго, што я бачу з яе здольнасцяў, гэта будзе вельмі крута, калі бы яе былі, каб Луна магла бы лячыць нас. Вось, і я думаю, што варта ёй, каб яна трывалая была, каб не памёрла, калі што. Усіх з прайшэйшым святам малой беспілотнай авіяцыі. Так, віншую. Так. У яго новыя здольнасці, у яго амаль слаты скончыліся. Ці варта яго забіраць, гэтую здольнасць? Двоечка ў нас. Наносіць сярэдняе пашкоджанне цэлі і лічыць сябе, калі вораг гарыць. Сам ён запальваць ворага не можа. Лячыцца, ну, 20%. Шыра, у маёй сітуацыі мне трэба ўмець парырваць. Вельмі крута парырваць. Давайте не. Давайте пакінем яму здольнасці, вось гэты 2 скілл-пойнта, пакінем яму, і няхай ён накоплівае вось на гэтую штуку, шатар. Мне вельмі падабаецца, як яна гучыць пакуль, яе і пакіну. Дзяўчынцы... У яе ёсць, раз, два, тры, у яе ўжо і так усе слоты занятыя. Будзем чакаць. Будзем запаўняць пакуль яшчэ таксама. Таму што яна ў ёй проста не ўлезе. Мы проста не можам дазволіць сабе столькі скілоў узяць у бойку. Наколькі я разумею. Мы можам, канешне, узяць які-небудзь. Вось. Так, можа разбіваць. Не, давайте пакуль пакінем таксама, няхай накоплівае. Я думаю, яшчэ потым вырашым, што з гэтым рабіць. Здольнасці і так неблагія. Ну, у нас камбінацыя здольнасцяў. Мне падабаецца балансы. Я бы лепей магчымасць падымаць кагосьці з хаўруснікаў узяў бы. Таму што у нас пакуль ёсць... У нас ёсць зелле, якое можа падымаць аднаго хаўрузніка за бойку, не за бойку ўвогуле, да бліжэйшага адпачынку. Але гэтага, ну, малавата. Калі мы жадаем быць больш моцнымі, нам лепей мець магчымасць падымаць хаўрусніка. А вось і дзіўная хатка. Look, there's a door inside. Мне падаецца, гульню занадта ціха зрабіў. Seems empty. Let's go. Someone lives here. Окей.
Окей. Мы зайшли ў нейкую дверь, і яна нас літаральна зацягнула. У маёнтак? Што? Where are we? This is. Во, Маріэль. Я забыўся, як іх лічыць. Якую дзяўчынку, якую мы шукаем. Пакуль у маёнтак не ідзем. Я гук праверу. Ён неяк на мяжы. Давайте я нават не ведаю, вось такі мы яго зробім. На 1 дэцыбел падымем. Я просто баюся, вось будзе... Мне час часу бывае такое, што я ўсё ж такі адбаланшваю гук не так, як мне падабаецца. Я слухаю сам свой стрым, і мяне ціхавата чуйна на фоне гульні. У ідэале, каб мяне было заўсёды добрачутна, пры гэтым, каб гульню таксама было чутна. Ну, добра. У прынцыпе, нам тут няма чаго рабіць, таму што мы толькі што ўсё паднялі. Дзверы ў маёнтку зачыненыя. Ну, дакладна ўсе. Варыянт толькі наперад. Не халеры тут харомы. А вось, дарэчы, і малюнак якраз такі з той лакацыі, дзе мы былі. Мы бачылі такое. Маёнтак, карацей, як гэта, як будка доктара Хто. Яна больш унутры, чым звонку. Ён літаральна нават, падаецца, ён нават у іншым месцы. Ну, тут сонейка пра... Вось, ну, скрозь у вокна ідзе трохі. А сонейка там было не так... Ну, мы пад вадою былі. Там колер быў бы іншы. Застацца тут жыць. Я ж не ведаю, хто ў гэтым маёнткам зараз валодае. Як бы, можа, я і не супраць, але гэта можа дрэнна для мяне скончыцца. Так, добра. Дзверы ў маёнтку паўсюль зачынены, акрамя гэтага месца. І Маэль там. Што за халера? Маэль? Mael? Gustav? Are you real? Well, you sure smell real enough. No, I don't. I'm sorry. I thought that you... On the beach, I saw you and I couldn't, I'm sorry. I'm so sorry. I should have, I should have come for you, and It's okay. It's okay. I was worried. Made it. How did you end up here? I don't know. It's all a blur. I remember everyone at the beach. Then I woke up here with Окей. him. He's been helping me a lot. He reinforced all my pictos. What is he? I'm not sure. He doesn't really talk. The chroma around him. It's quite different from the Nephrons. Окей.
Я думаў, яе ўцягнулі маленькія гномікі, але не. Вось такая вось халера. Ладно, дзверы паўсюль пазачыненыя, так? Цікава, ці можна з ім паразмаўляць неяк? Мне падаецца, у пакоі раптоўна цёмна стала, не? Нам усяго пару пакойчыкаў трэба. Ну, вось там ёсць такі вось жыхар яшчэ ў маёнтку. Я не ведаю, які ён сусед. Можа, ён свідруе сцены па вечарах, адкуль я ведаю, а? Можа, нам не патрэбна ў такі маёнтак. Ну, мы шчыра, я думаў... There was a message at the indigo tree. Do you know who left it? A message? Maybe. No. I don't know. На Don't Start Together з Рэганой адпраўляецца яшчэ 500. Калі што, смайлы таксама гэтыя самыя ідуць у назву гульні, таму зараз прыйдзецца выправіць. А, без Рэганы. Окей, смайлік я прыбяру. Вітаю, Мармоль. Я уже, Мармоль, калі што, усім распавёў. Для тых, хто яшчэ не пачуў ад мяне. Гэтае самае. Выйшла першая серыя Самурая Чамплу, яе ўжо можна паглядзець на скрынцы. Спасылачка трохі вышэй у чаце. І, калі жадаеце, можаце ўжо пабачыць першую серыю. Серыі будуць выходзіць па панедзелках і серадах. Я ўжо ўсё распавёў. Так. Мармоль. Я нават паглядзеў ужо гэтую серыю. Я, дарэчы, запісваўся, але я не глядзеў серыі, то бок для мяне гэта быў для самога быў першы прагляд. Вось, я ўпершыню пабачыў гэтую серыю сам, сёння сам з раніцы глядзеў. Так. Добра пацука, я выбачаюся, я прыбяру. Don't Start Together без Рэганы. Метаігорый я выправіў, ён застанецца без Рэганы, і я зараз абнаўлю вам і слідараў таксама. Ёсць. Але што мне ціха і голас, і гульня? Ну, выбач, яны як бы, ну, не ведаю. Ну, калі я магу максімум уплываць на баланс у гэтым самым. Я уплываю на баланс, скажем так. У мяне ідзе адзін поток на ўсіх, і ён, па тыпу, важна, каб я не заглушаў гульню поўнасцю, каб яе трохі было чуйна. Але, ну, калі ў ёй прыгожа музыка, каб вы яшчэ ў катсцэнах трохі чулі лепей. Вось, але калі я размаўляю, каб мяне таксама гульня не перакрывала, таму што тады мяне не чуйна, і разабраць, што я там бубню сабе, ну, гэта такое сабе. Такі сабе досвід. Вось. А калі ўсё ціха, то, ну, тут я не ведаю. Тут я не ўплываю. У мяне і так на максімум як бы стаіць усё. Ну, то бок, голас і гук ёсць. Дарэчы, можа быць, ты маеш рацыю, дарэчы. Можа быць. Зараз я одну штуку падрыхтую. Паспрабую зараз. Зараз павінен быў голас стаць грамчэй трошкі. Я ў іншым месцы трохі змяніў свой гук. Агульны ўзровень гуку занізкі. Ён у чырвонай зоне. Вось у чым справа. Ну, па тыпу голас у чырвонай зоне. Я вышэй будзе шакаліць. Я магу вам вышэй зрабіць, але я баюся, што вам не спадабаецца зусім. Вось. Стала лепш. Ну, давайте я тады крутану яшчэ. Яно ўжо ў чырвоную будзе пастаянна тады з такім, як я зрабіў. Можа я проста... Ну, вось у мяне шакаліць, карацей. У дысторшн... Не, я ж вам вушы пару. Не. У мяне шакаліць, ну, карацей, паказваю ўжо занадта высока. Не. Я тогда высоко не пойду, ось так пакіну. Саму гульню, блин, я не бачу, на жаль, мне не паказвае, ледзь паказвае ну, такім чынам можна і гульню, у прынцыпе, грамчэй рабіць. Якая справа? У меня есть гукавы інтэрфейс, гэта такая скрыначка для гука, у яе ўтыркаецца мікрафон. Але калі я рухаю, там нешта кручу, ну, навокал просто прадмет пераставляю, я магу вось гэты саму круцілку інтэрфейса трохі у бок крутнуць. Не заўважыўшы, і тады яно становіцца цішэй. Папярэдні варыянт. Ну, вось зараз папярэдні варыянт. Зараз я, ну, як я гляджу, вось яно павінна быць зараз як дагэтуль. Вось, яно не шакаліць, яно вышэй, яно не шакаліць. Можа быць, вось зараз. Я яшчэ, ну, не, скажыце, калі нармальна. Каму нармальна, каму ненармальна, пішыце. Абавязкова пішыце. Таму што я ніяк не магу пачуць, як я гучу. Нават калі я слухаю праз дадатковы яшчэ навушнік бяру, то гэта ўсё роўна не тое.
Ну, по типу, я на навушника продаю і літарально свой старым слухаю. Яно дапамагае, дарэчы, трохі дапамагае. Просто што гэта круціць тут прыходзіцца яшчэ больш, у мяне і так усялякай тэхнікі стаіць на стале. Вось. І так капае. Дзякую, вялікі рэдак. Гэта важна. Ну, я лічу, што гэта вельмі важна, каб гук добра быў, каб у мяне добра было чуйна, каб мне не напружвацца, ні грамчэй казаць, нічога, і вам было прыемна паслухаць. Так. Вялікая заля. Окей. Музыкальныя інструменты нават ёсць. О, можна... Я магу граць. Я не пазнаю гэтую тэму. Окей. Ну, мы можам іграць яе на піяніне. Тут, блин, да халеры усяго тут літаральна. Нават знак ёсць. Герб нейкі, але вельмі спрошчаны, мне падаецца. Не факт, што ён важны. Што за халера з гэтым маёнткам? Мне паспрабаваць паразмаўляць з той істотай, якая ходзіць там навокал. Усё? Сур'ёзна? Это тут мы аглядзелі ўвесь маёнтак. І... Я так разумею, на гэтым усё. А, вось яна істота. Ведаеце, што я думаю? Ён калі стаяў у катсцэне, з яго адрываліся пялёсткі, так быццам бы ён гуляе... Ну, вось так выглядала прыкладна знішчэнне людзей падчас гамажа, то бок моманта, калі ўсе за пэўны ўзрост старэй. Яны ўсе як бы паміралі і разваліваліся на такія пялёсткі, так? І вось мне падаецца, ён неяк пашкоджаны якраз такі гамажам, але перажыў яго. Маё меркаванне. We just trained earlier. І ён прапануе патрэніравацца. Тут сакрэтка была ў маёнтку. Добра. Зараз патрэніруемся з гэтым куратарам. Атакі, якія... ад якіх патрэбна скакаць. Ага. І контратака. Добра, новая механіка. Так, у мяне тры кнопкі атрымліваюцца на магчымыя варыянты таго, што патрэбна падчас бойкі рабіць. Давайте Люмьер Ассолт. Набираем зарады Оверчардж. За яе мы ледяную дзіду скарыстаем. Альбо зямлю. Давайте... Не, давайте ледяную дзіду. Запаволім яго. А вось у яе новыя здольнасці, новыя механікі. Што цікава, кожны персонаж мае свае унікальную нейкую механіку. А цяпер гульню можна крышачку сотку на 5-10 грамчэй зрабіць. Ага. Ну, гульня зараз... Я зараз перабаланшваю, я ніколі так не балансаваў увогуле ўсё. Давайте вось так спрабуем. Яшчэ паўдацыбела з дыму прыглушэння на гульне. Так. У яе ёсць гэтыя стэнс позы па тыпу стойкі. Як яны? Ну, карацей, пазіцыі, карацей, у якіх яна баявая пазіцыя. Ага, увогуле віртуоз, баявая і абарончая.
Мгм. А дзе кот? А кота няма зараз нідзе. Ён дзесьці, не ведаю. Я бачу толькі Фрэю, Люцыка не бачу. Фрэя на тым месцы, дзе не вельмі зручна можа тэоретычна туды паставіць камеру, але паскладаней будзе. Так, добра, у яе стойкі гэтыя. Спрабуем. Ага. Базавыя у яе пераключэнні паміж стойкамі вось гэтымі. Угу. І паміж імі увесь прыкалдэс. Па колькасці скілоў ўжо амаль дота. Скілоў даволі шмат. Яны мяняюцца, іх можна потым атрымліваць, скажем так, замяняць на іншыя. Адзінае, што адначасова можа быць максімум 6 на аднаго персонажа. І у кожнага персонажа свая нейкая унікальная трохі механіка. Вось. Давайте. Атака. Яна змяніла сваю пазіцыю. І вораг атрымлівае больш пашкоджанняў. Добра. Падскочылі мы ўдала. Ні камеры, ні маскота. Гэта маеш рацыю. Гэта правал, я лічу. Вярнулі. Так. Я магу, у прынцыпе, метку пакінуць. Давайте пакінем метку. Мне падаецца, там у Маэль будзе нейкае ўзаемадзеянне з меткай. Chroma is flowing. Альбо вось у яе. На жаль, не, у яе не хапае. У яго ж павінна быць слабая кропка, так? Там ось святло нейкае ёсць. А, яно не адзначаецца. У твар? Тады. Чи за ўсё ўсю гэту чорную дзюрку? Не, не халера. Так. Агрэсіўная стойка, больш пашкоджання і больш наносім, больш атрымліваем. Добра. Добра, калі мы у канцы хода Маэль вернецца, ну, верне сабе нулявую стойку, то бок без стойкі. Пакуль яна не пераключыцца, альбо можа пераключыцца ў наступную. У гэтай стойцы ёсць дадатковыя эфекты. Ага, то бок калі мы пераходзім з пэўнай стойкі ў пэўную стойку, мы можам атрымліваць дадатковыя яшчэ бонусы. То бок некаторыя здольнасці дазваляюць яшчэ штосьці рабіць. Так. Ну давайте. О, блин, я нечто не готов был для такой комбинации. Добра. Зараз можна скористатися оверчарджем. Ага, можна скористатися оверчарджем. Не можу я скористатися оверчарджем. У мене нема пунктів діяння. За яе. Огонь есть? Есть. Давайте накладываем. Запалили. І тут у яе абарончая стойка. Ну, в принципе, мы добиваем его зараз, там не вельмі важно. Давайте ось так зробим. Узроўні есть. Маэль толькі 5-й узровень. Яна адстае нават ад нас. That was fun, but I think we've had enough training today. You could come with us if you like. If that's a yes, we'll see you at the camp. Добра. Магчыма, ён прыйдзе ў наш лагер. Няблага. А сакрэтачка ў маёнку кажаш, так? Ну, тут якая праблема з сакрэтачкай? Я нічога падазронага не заўважыў за ўвесь час. Нават і блізка падазронага. Ну, можа, вось гэты комент толькі.
Але зноў жа, тут пытанне, як адчыняюцца сакрэтачкі ў гэтай гульне. Калі нешта схаванае тут ёсць, то трэба разумець, як гэта працуе. Таму што мне пакуль не прыходзіць у галаву, як яны могуць працаваць. Максимум я магу нанесці атаку чамусьці, і штосьці адрэагуе на гэта. Ну і пакуль я нічога такога не бачу. Ідзем далей. Я не ведаю нават. Калі б я заўважыў нейкае падазронае месца, я, можа бы, адрэагаваў, але не. Трэба было адпачыць, вось што я не прадумаў. We should go to the manor and maybe learn something. Yeah, or we could get back to the indigo tree. Neko's usually here. I wonder where. Окей. Ти ворог? Is that a Jestrel? Не. Stop that, you big hairy brush face. Can't you see they're human? Neko's a bit dramatic, but if you're nice, Neko will trade you lots of useful items for Chroma. Угу. So the tales are true. Perhaps the Grandis and the Esquier exist too. Are there more Jestrels like you? I'd love to meet them. Noko, you silly scruff. Their village is not far from here. Oh, really? Lune, I know. Don't have time for detours. yeah, we need to get to the paintress. Угу. There's another sea between here and the Paintress. Noko, as the best Jestrel merchant ever, I bet you know a solution, yeah? Come on, you broomhead, I know you know. Well, I guess you'll get to meet more Jestrels. Добра, ёсць істоты гістралы нейкія. І з імі можна гандляваць, і яны нават існуюць, і ў іх легенды нават наконт іх ёсць. Праблема ў тым, што большасць гэтых самых ніводная адна экспедыцыя толькі вярнулася, і гэта трошкі праблема. Вітаю, Яскласк. З-за таго, што вярнулася толькі адна экспедыцыя, я так разумею, што ў іх толькі кавалкі інфармацыі ўсяго, што адбываецца, і толькі чуткі. Ну, па тыпу, хтосьці штосьці бачыў, і яны там перадаецца яшчэ, таму што першая экспедыцыя была 70 гадоў назад, то бок нават гісторыі ад яе, інфармацыя ад яе ўжо будзе трошкі падзабытая, пераблытаная і ўжо 10 разоў перасказаная. Так. Угу. У іх ёсць інвентары у гандляроў, і калі іх перамагчы ў дуэлі, то можна атрымаць сабе палепшаную нейкую зброю, якую яны могуць прапанаваць. Я так і зараблю зараз. Адпачынак мне не патрэбны, так-то. Так, гандляваць. Ну, дуэль, я так разумею, мне патрэбна яго на... А, вось опцыя, напасть на яго. А давайте. А, гэта дуэль. У нас плюс-мінус балансавана Луна, у яе больш за ўсё здароўе, яна, думаю, у адзінку можа даволі шмат вытрымаць. Давайте за Луну паспрабуем. Яна можа лячыць, яна можа... Ну, так, яна самастойна можа. Опа. Ён вырастае? Так можна было? Ладно. Наши варыянты. Мы можам зямлёй яго паспрабаваць, альбо можам паспрабаваць замарозіць. Давайте пакуль запаволім яго. Зараз я паведамленне сваё вырублю, таму што трохі перабіваюць мне. Я расказваю, потым з'яўляецца нешта, нейкае паведамленне, і я на яго пераключаюся. Так, ледяная дзіда. Адзінае, яна не ўмее разбіваць нічога, ну, па тыпу, ніяк. Запаліць яна не можа.
Электрычнасць, што ён там робіць? Маланка, крыты. Угу. Патрэбна агонь. Ну, агня пакуль няма, але агонь мы перагонім, я думаю. А давайте. Можа, пошукаем яго слабае месца? Так, у ліхтарак я не магу цэліцца. Што яго можа быць слабым месцам, як думаеце? Можа, нейкія драўляныя штукі гэтыя? Вось гэтая? Не. Ну ладно, тады звычайная атака. Окей. А, так там фігня пашкоджанняў. Давайте, Immolation. Блин. Дайте-ка момент яшчэ. Я спадзяюся, зараз будзе мой ход. Я зачапляю мышку сваім геймпадам. І у мяне пераключаюцца ўсё падказкі гэтыя на іншыя. Так. Да парырывання я прызвычаюся, мармоль, калі ласка. Я дам рады. Усё ў парадку. Я гуляю на эксперце. І гэта не ў першы раз. Я не першая бойка. Я біў боса прыкладна 30-40 хвілін. Я ведаю парырыванне, іх трэба прызвычаюцца, кожнага ворага вывучаць. Я прайшоў Dark Souls, і я ведаю, што такое парырыванне. Так. Окей. А, гэта двойная была атака. Ну, у любом выпадку, яго атакі просто жарт, таму што дагэтуль усё ваншотіла і... Пададушыла. Я зараз просто... У мяне трошки перагруз, у мяне шмат чаго, у мяне паведамленні выскаквалі, і у мяне трошки мозг перагружаны. Я зараз не гатовы ўспрымаць новую інфармацыю, мне занадта. Я зараз спрабую... Мне парырыванне шчыра гэта... Тым больш, што наколькі слабы вораг, гэта ўсё фігня. Гэта не вораг нават. У параўнанні з тым, што мы білі, гэта жарт. 50 пашкоджання, гэта адсутнасць пашкоджання. Добра. Тупай ногой. Я звычайнымі атакамі яго могу забіць. Это было дзіўна. Это дзіўна. А чаму? Можа быць, ад іх ухіляцца патрэбна? Можа, гэта з тых атак? Таму што яна не працуе зараз. Можа, я зараз просто не ў рытме? Ну, зноў жа, я выбіты зараз з рытма, я выбачаюся. У мяне неяк перагруз інфармацыйны. Так, давайте маланкамі. Electrify. Так, ад гэтых атак патрэбна было ухіляцца ўвесь гэты час. Не, гэта было не парырыванне, гэта было ўхіленне. Парырыванне не працавала чамусьці. Я здзіўлены трошки, но... Неяк нечакана. Ну, я спачатку дакладна не трапляў, там нават не чакаў проста, калі атака будзе, але потым мне падавалася нармальна. Я не заўсёды разумею, ад якіх атак можна... О! Хрома. Люміна. Я мясцовую тэрміналогію яшчэ не прызвычаюся. Базовые атаки накладывают. Статус. А давайте. Добро. Давайте з люмінами разберемся. У нас зараз трошки іншае. Так, піктасы. А, не, гэта піктасы ўвогуле. Люміна, піктасы, я у назвах блытаюся. Вось гэта першае, і ёсць яшчэ атака. Empowering атак. Базовая атака по типу дае. Але базовая атака, што цікава, якраз таки у нас у асноўным карыстаецца Гюстаў. Можа быць, наадварот, перакласці гэта ўсё перадаць Гюставу. Яму, думаю, будзе больш карысна.
Стрелы Dead Energy. Dead Energy можна дакладна замяніць. А давайте звычайныя атакі. Ось, пераключыліся. І атаку аслабляючы. Таму што ён выкарыстоўвае... У яго атакі ўсе патрабуюць да халеры экшн-поінтаў. Ну, да халеры. Мае сэнс яму даць... Яму прыходзіцца, каб даволі часта... І плюс я за яго даволі актыўна страляю. Мае сэнс, каб у яго якраз такі былі вось гэтыя піктасы на тое, каб ён проста вольна атакаваў звычайнымі атакамі. А астатнім неяк заўсёды яны жангліравалі здольнасцямі. Не, усе жангліруюць, але вось ён канкрэтна, мне падаецца, у нас асноўны, хто гэтым карыстаецца. Плюс хуткасць яму карысна будзе часцей атакаваць, нават звычайнымі атакамі. Вось. Добра. Ён разбіў нам праход, мы можам далей прайсці. Я чым-небудзь такім скарыстаўся падчас бойкі? Не. Паляпшэнне. Можа, у дзяўчынкі ёсць. Не, у Маэль ні халеры няма. 3 пункта ёсць. Не, пачакайце, а што, я забыўся 3 пункта выкарыстаць? Не, гэта новы ўзровень, усё, зразумеў. Так, давайте Гюставу здароўе. Просто здароўе табе, Гюстав. На табе. Добра, ёй. Калі я збіраюся яе ў хіла рабіць, то, зноў жа, яе выжыванне гэта важна. Сіла, я не ўпэўнены, што яна ўплывае насамрэч на яе лячэнне. Плюс яна падвышае не той, каб сур'ёзна, вось што шкада трохі. Давайте абарону ёй яшчэ падвысім. Яна у нас будзе трывалай. Пачакайце, калі навучыцца. У Майлі жа можа быць нешта, не? Эх, блин, у Майлі няма. Так, 3. Ну, там 6 мне патрэбна. Добра, бяжым далей. These dead Nevrons. Who could have done this? Guess. So you didn't just stay in your mansion. Майль позабівала тут нейронаў навокал. Great. Яна ведае пра вёску. Як доўга тут Майль была? Мы там прабылі ўсяго, можа, пару дзён, там 2-3 дні даешлі. Што гэта? Что ты нахрен такое? Окей. Як быццам бы як рыба такая гігантская, але... Yes, we found 68's boat. There's a path through the boat. That anchor doesn't look man-made. Добра, вельмі дзіўна. Ой, блин. Слабая кропка, ну, у іх даволі відавочная. Ага. Не, давайте пратрымаем зараз якраз такі разбіванне слабай кропкі. Я не ведаю, што ў іх за статус. Я ж не магу іх агледзець просто, так? Давайте тады... За яго... Ну, Люміера Сол дасць нам оверчарджа. Набрали трошки оверчарджа сабе. За яе... Маланку, можа быць? Давайте маланкі. А, не, я маланка не вельмі эфектыўна без комбо. Ну, яна як бы нармальна. Але я думаю, варта льдом запаволіць у гэтага хлопца. Ты у нас. На жаль, ты з такой колькасцю ты не можаш нармальна... Ага, гэтай стойкі не пераходзіць. У нас не хапае яшчэ пераходаў паміж стойкамі ўсіх. Яго пашкоджанні зніжаны. Опс, это не тое. Ну вось, тут парыраванне працуе нармальна. Gustav, don't die. Толькі на другі трапіў. Так, Гюстав. У прынцыпе, не, оверчаржа ў яго недастаткова. Нам спатрэбіцца яшчэ на оверчарж. Вось зараз якраз такі момант, калі лепей за ўсё проста атакаваць. Давайте подпалим его. Я думаю, так.
Подпалим. Feel the burn. Ты переходь у наступную стойку. Flames Блін. on me. І ось зараз ми скончимо оверчарджем усе. Let me paint death! Брулерум. Новая зброя. І Маэль узровень подняла. Так, калі ў яе новая зброя, то і трэба гэту зброю і даць, правильно? Маэль. Брулерум. Угу. Дакладна лепей. І дае яшчэ удачы. Ну добра. Тут нічого. Блін, дивно, що тут нічого насамрэч. Подозрона нават. Слаба веру ў гэта. Такая плошча і нікуди просто так існуе. Так, там вораг зверху. Якар, які занадта вялікі для гэтага карабля, і вось карабель папярэдняй экспедыцыі. Так, ён наклаў статус. І з гэтым хлопцам можна яшчэ каб выбухнула. Ну і гэта спрашчае задачу. У яго не засталося ні халеры, таму звычайнымі атакамі... Давай гэтага. Угу. Ты... А давайте цябе мы даб'ем маленькага. Вось так. І толькі потым атакуем. І у нас яшчэ на... Дзіду ледяную хапаю. Ёсць. Добілі. А, блин. Да ё-моё. Пом-пом-пом. И что я могу ему зарабить? Я могу Люмьер Ассолт? Давайте Люмьер Ассолт. Есть. Я паспрабую. За яе можна ўжо падпаліваць, у яе ёсць трохі піктасаў на лёд. І яна можа агнём фігачыць нормально. Я упэўнены, ад мяне нешта хаваюць у гэтых водараслях. 100% там нешта валяецца. Так, я бачу там зверху, і гэта значыць, што хутчэй за ўсё, калі я абыйду, то я знайду нешта для сябе. Правильно? Nice. Угу. Новы прадмет. Гэта якраз-такі для таго, каб змяняць здольнасці. Віншуе Рэгана з абедам. Так, гэта вораг альбо не? Ты вораг ці не? Не, не вораг. Глядзець. Угу. У яго ёсць ланцуг, але няма міны. Даць яму міну? Давайте пакінем. Дзіўна. Яшчэ больш дзіўна. Ну, міну я не ведаю. О, пачакайся, тут можна праскокаць. У гэтай гульні ёсць паркур. Бачна, што французы рабілі? Assassin's Creed пайшоў. Так. Тут мы можам толькі ўправа. Калі даскочыў увогуле. Не, не даскочыў. А ё-моё, тут гігантская міна.
Жудость якая, а? Целый склад мин. Это шлях наверх, так? А что, калі я зараз бегу могу скакать, а? Так, я скачу далей. А, ну тогда ўсё просто, мне просто потрібно разогнаться тут и скокнуть. Вось гэта ніштячок, які я бачыў. Interesting. І вось яна міна. В принципе, мы можем вернуться назад тады да гэтага хлопца, правильно? Хлопча, дай-ка я табе міну аддам. Ты шчаслівы? It said something. Новая зброя. Маланкавая зброя. З ім яшчэ можна паразмаўляць? Добра, мы раздражняем яго. Ён даў нам зброю, але ён раздражняецца. Так, лайтерім і вось демінерім ёсць зброя. А, яна яшчэ мацней. Ну, добра. Каго романсім? Ну, мне падаецца, Гюстав... Ну, я не ведаю, просто мне падаецца, што Луну мы не вельмі парамансім. Яна не выглядае як чалавек, які жадае романсіцца ўвогуле. Окей, раздражняем. О, тут залезть яшчэ можна. Угу, і там подтягнуться. Кайфує. Добре. Чтоб я тут не рабіў. Один з экспедыцыі і яшчэ один піктас. Это якраз таки для стральбы. Кому б яго даць? У нас насамрэч не только шмат слотоў. Я даволі часта страляю за Гюстава. Але літаральна, каб выбіваць слабыя месцы. Потым, калі патрэбна давыбіваць слоты, ну, по типу, добить просто что-нибудь, то я, звычайна, добиваю лунай. Просто у луны ўжо ўсё занято. Давайте за Маэль. Дадим Маэль гэты новый піктас. Нам патрэбна як мінімум вывучыць яго здольнасць. Я думаю, дарэчы, некаторые ўжо можна будзе замяняць. Калі вось наступныя з'явіцца ў нас, то мы просто будзем замяняць уже некаторые, просто вывучаць іх магчымасці. А я могу просто упасть? И нормально будет, так? Так, нормально. Пошкодження от падения нема. Добре. У мене все есть адчування, что ад мяне хаваюць, конечно. Так. Ідемо у корабель зараз. Раз. Два. І, в принципі, два стріли просто ось у гэтага хлопца. І, звичайно, так і... Вось за яе добіваем маленькага. Яго слабасць да электрычнасці. Цудоўна. Ледяную дзіду гэтага хлопца. И ты у нас застаешься на добивание. Блин, парырываў у раптоўна, мне падавалася, што яго серыя з двух удараў. Так. И звычайно такая, потому что я не думаю, что проблема будет. Угу. Може не левела пропустив, мені подалося там
Так, 9 ўзровень. А, ну так, левелап же ж я ж нічога не зраблю, пакуль не знайду гэты. Што гэта там такое наперадзе? Пакуль я не знайду сцяг нейкія месцы для адпачынку, я нічога не палепшу. А галоўны герой просто раптоўна нешта на крок перайшоў, я падумаў гэта. Што это такое? Добра. Што гэта? Чаму яно цячэ? Добра. Такіх больш яшчэ, якары. У мяне такое адчуванне, што мясцовы сусвет... А ё-маё. Это каваль? It's forging У мяне something. такое адчуванне, што мясцовы сусвет нешта просто адлюстроўвае па тыпу наш рэаль... Ну, па тыпу той, што прыбывае на кантынент, яны быццам бы паўтараюць гэта такое адчуванне. Але ён хутчэй за ўсё каваў гэтай якары. Это каваль? Ты вораг? Я думаў, ты хаўрушнік. Так. Пачынаем... Добра, у яго 2 шта. Трэба... Мне яшчэ не поўнае здароўе. Мірасол, давайте ім разаб'ем шчыты на вялікім. Ён для гэтага добра падыходзіць. І на яго сканцэнтруем таксама і запавольванне і астатняе. А Маэль будзе дабіваць правага. Я адзінае, што прадзяўбаўся зараз, зразумеў. Трэба было бы, ну, настаковаць лячэнне наадварот. Памылка. Блін, рано. Гэта ёсць. У яго оверчарджа трохі ёсць удараў. Давайте у галоўнага ўсё яшчэ біць. Так, ты... А, гэта Маэль ходзіць раней. Здольнасці. Ці ёсць у цябе на некалькі удараў магчымасці? Не. Ёй бы рэальна палепшыць, у яе не хапае стоек, а не хапае яшчэ здольнасцяў. Равыдак, я табе не забараняю, калі жадаеш раманце. Блін, кожны раз я прадзёбваю яе атаку гэтую. Так. Лячэння няма. Але разбіць шчыты на правым было бы добра. Давайте электрычнасць усё ж такі скарыстаю, не гледзячы на тое, што добра было бы зараз лячыцца. Не атрымалася. Так, ну гэта ў шчыт усё выйшло, бескарысна. Оверчардж у галоўнага. For those who come after. Ёсць. Ты. Ласка просто звычайную атаку. Есть. Крулерам. Чтоб ты не было. І гэта хутчэй за ўсё меч Гюстава, я так разумею, будзе. Элемент лёд. Так, і ён літаральна робіць гэта самае. Якары. Добра. Гюстав, калі ласка, забяры. Гэта ж твой меч будзе, правильно? Так, яшчэ больш пашкоджанняў. Якія прыгожыя, а? Навучыліся люміне. Дарэчы, наконт пераклад дыска Elysium, раз што паведамленне ў чаце з'явілася, я, ну, нагадала мне. Дыялогі ўсё яшчэ не скончаны, якія я збіраўся апошнюю чаргу закінуць на гэты самы,
у наступную версію. Таму я не буду чакаць наступнай версіі. Ну, я не буду чакаць гэтых дыялогаў. Я думаю, ўжо і так тыдзень пачакаў, я закіну іх літаральна. Можа сёння, можа заўтра. Сёння, калі ўвечары будзе час. Заўтра ў мяне час дакладна будзе. Таму я думаю, што я закіну тады новую версію, і там ёсць крыху дыялогаў, крыху выпраўлення. Там, ну, два дыялогі, па-мойму, ёсць зараз у бягучай версіі. І там ёсць яшчэ тэхнічнае трошкі ўпраўленне. Вось, я ждаў яшчэ, наверное, закіну два дыялогі, якія амаль гатовыя. Але яны ўжо тады няхай застануцца на наступную версію і будуць асновай наступнай версіі. Вось, раз такая справа. Па перакладу ўвогуле працэс ідзе, паляпшаецца, дыялогі ёсць. Ну, як бы, наш працэс выглядае так, што адзін чалавек робіць, ну, па тыпу выбераць, нехта адзін бярэ сабе дыялог, ён яго апрацоўвае, і потым, як мінімум, два чалавекі вычытваюць перад гэтым, і калі ўсе праблемы, там, хібы нейкія выпраўлены, калі яны ёсць, то ён адпраўляецца, я яго яшчэ вычытваю апошнім, правяраю хутчэй, пры гэтым, ну, як атрымліваецца, што я больш правяраю на тое, каб сэнс захаваўся. Ну, па тыпу агульная пруфрідинг, я не ведаю, калі гэта мае сэнс. У маім выпадку перачытваю, каб гэта ўсё мела сэнс і агульна як бы выглядала як тэкст. Вось, спрабаваў сам яшчэ праходзіць канкрэтна, ну, там, дзе ёсць дыялогі, там, дзе няма дыялогаў у нас зараз апрацаваных. Розніца гіганцкая. Гульня ачмурэнна атрымліваецца. Тое, што працавана чалавекам, просто твор, просто казка. Это ачмурэнна. Вось. На жаль, не ўсё апрацавана чалавекам. Там, дзе апрацавана, ну, там, дзе аўтаматычны пераклад, дзесьці ён даў рады, дзесьці вельмі дрэнна. Вось, спадзяюся, раней ці пазней мы апрацуем усё. І у нас будзе прыгожы Disco Elysium поўнасцю ўвесь апрацаваны. Вось, да гэтага яшчэ даволі доўга. Ну, нас каманда ўсяго 4,5 чалавекі. Вось, і хацелася б дадаць больш, Руді прапанаваў дадаць больш. Я яму яшчэ не напісаў наконт тэкста, каб больш людзей дадаць. Роботы сабатуюць. Не, ну, робот даў рады. Вось, дарэчы, у нас быў стрым па Baldur's Gate 3, так, з беларускім перакладам. Я здзіўляўся, што ён такі файны. А потым я запусціў Disco Elysium. Я зразумеў, што розніца ў складанасці тэкстаў гіганцкая паміж Baldur's Gate і Disco Elysium. Тэксты Disco Elysium, тыя, якія падобныя на Baldur's Gate-аўскія размовы, тыя далі рады нармальна, ну, у нашым перакладзе. Але шмат большых дыялогаў складаныя, яны маюць вельмі тонкі гумар, які спалучае сказ ад сказа, то бок патрэбна, каб тое, што ты кажаш, гэта табе рэхам адгукваецца ў наступнай рэпліцы, альбо ў ланцужку цэлых рэплік, таму адзін у адзін, ну, проста перакладаць асабісты радок не бессэнсоўна. Ну, яно як бы губляецца часта сэнс. Часта, не заўсёды. Там, дзе не звязаныя рэплікі, там, дзе як бы фраза просто аформлена просто прыкладна, то там дае ўсё парадку. Там пераклад з расійскай лакалізацыі, а для Disco Elysium гэта не варыянт быў. Ну, для Disco Elysium не варыянт, але і польская дала рады. Ну, там ёсць нюансы, што дзесьці разыходзяцца, але там, дзе польская падводзіць, насамрэч, праблема польскай там мінімальная. Ну, канкрэтна з таго, што польская. Ёсць словы, ёсць пэўныя словы, з якімі пачынаюцца праблемы, але агульна, як бы, польская дала рады. Ну, тым больш, польская бліжэй да арыгінала значна бліжэй, чым расійская ўвогуле пераклад. Пераклад Disco Elysium на расійскай, гэта заўважна. Я раней гэта было заўважна, калі я гуляў, так? Я спрабаваў на расійскай. Спачатку я гуляў на ангельскай, таму што тады расійскага перакладу не было. Гэта моя была першая спроба гуляць у Disco Elysium, пару нават спроб было. Потым, калі выйшаў расійскі пераклад, дзесьці пазней трохі, я паспрабаваў, патыркаў яго, але я зразумеў, што гэта ўжо не тая гульня. Тады гэта адчувалася проста, ну, проста адчувалася. Зараз, калі мы перакладам займаемся, гэта відавочна. Ну, яна вельмі адрозніваецца. Нават гэта заўважна, ёсць сайт, напрыклад, які паказвае пераклад кожнай рэплікі на ўсе мовы, якія было перакладзена. Ну, мы гэта можам з гульні выцягнуць, але там літаральна можна пабачыць, як перакладалі на ўсіх мовах пэўную фразу. Калі усе мовы адно і тое ж кажуць, вось літаральна усе мовы, нават кітайская і японская, мы правяралі нават іх, яны кажуць, што, напрыклад, ну, я не ведаю,
што-небудзь там, ну, па тыпу, дом блакітны, так? Вось, у расійскай свой сказ. Просто свой сказ. Усе мовы абсалютна адну і ту паўтараюць адзін у адзін гэты сказ, абсалютна не прыдумваюць ніякага свайго прыкалдэса, пакідаюць і, ну, як у арыгінале. Пры гэтым расійская бярэ і прыдумвае абсалютна свой сказ. Абсалютна, ну, ён як бы сэнс захоўвае, але бярэцца проста рэчы з ніадкуль. Ну, абсалютна не звязаныя. І такога шмат, вельмі шмат. Таму расійская ўвогуле не варыянт. І як бы я ў пачатку думаў, што гэта не благі варыянт, але я не ведаў, наколькі гэта, ну, далёка. Добра, што не ўзялі расійскую. Ось. І што, дарэчы, у расійскай згублены амаль усе нюансы шматмоўя. Дыскалізм вельмі шматкультурная гульня, у яе шмат фразаў, якія гаворацца проста на іншай мове. Назбіт ангельскай не разумее гэтых фраз. Нават назвы здольнасцяў, напрыклад, я нават даваў фраз... Назва здольнасці, тыя, хто гулялі, там ёсць esprit de corps. Гэта па тыпу дух мундзіра, я не ведаю, яго можна так перакласці. Гэта адчуванне тваіх братоў паліцейскіх, скажем так. То бок, ты разумееш вось гэты згуртаванасць паліцейскіх, гэта вось за гэта твоя здольнасць адказвае. І яна, на жаль, у расійскай, па-моему, дарэчы, яна хоць назвае так жа і засталася. Не, я, дарэчы, не памятаю. У расійскай яны і перакладалі, гэта не перакладалі? Па-моему, перакладалі. Сэнс такі, што гэта, напрыклад, паказвае, наколькі гульня шматмоўная. І шмат такіх фразаў, якія на ангельскай, на збіту ангельскай незразумелыя. Я спрабаваў на назбітах ангельскай, ніхто з іх французскія фразы не зразумеў. Я проста даволі часта чуў такое меркаванне пра дыскалізіум і французскую мову, што назбіт ангельскай добра зразумее, што напісана там на французскай вось у дыскалізіум. Я спрабаваў на назбітах ангельскай, ніхто з іх не зразумеў, што у кантэксце што адбываецца. Пра што кажацца, і для іх гэта проста дзіўнае слова. І ўсё. Паліцейская вална, вось так перакладзена гэта на расійскім. Ні халеры сабе. Вось прыкладна такое. А яно esprit de corps, і яно не перакладаецца. Ну, па тыпу ніводныя мовы не перакладалі іх. Ніхто не перакладаў іх. Пакінулі у арабскай, по-моему, адаптавалі. Ну, па тыпу ёсць адаптацыя, але там esprit de corps проста не працуе. Ну, па тыпу вельмі складана адлюстраваць. Вось. Жэсць карацей. Ну, вельмі складана з гэтым. Ось, у расійскай забілі, перакладалі ўсё, што перакладаецца, тое там, дзе не патрэбна было перакладаць, яны таксама пераклалі. А там, дзе патрэбна было проста пакінуць назва, па тыпу, назва горада ёсць, альбо вострава, выспы нейкай. Ну, то бок там ёсць і солы, так, і ёсць назва, вось яна такая, а яе можна было пакінуць проста як ёсць. Расейцы пераклалі. Ну, пры гэтым пераклалі, спрабуючы адаптаваць, скажем так, як гэта? Ну, гэта ведаеце, як Більба Бэггінс перакласці як, не ведаю, Більба Сумкін. Ну, вось гэта вось такая халера. Ну, вось такога там шмат. І гэта я кажу пра пераклады. Я узгадаў пра тое, што месцамі проста прыдумана. Ну, проста прыдумана, там такога няма. Там няма такога ў тэксце, і проста яно з'яўляецца. І нават, яно можа быць маецца на ўвазе, і гэта вось, па тыпу тонкая штука, можа аўтары так думалі, можна такое прыдумваць, але ў тэксце такога няма. Калі аўтары такое пакідалі, то яны пакідалі так, як ёсць. Ну, па тыпу, ты павінен здагадацца, што яно там ёсць. Здольнасці. У яе ёсць 4 скілл-пойнта гэтых. Мы можам іх выкарыстаць на ускаршэнне хаўруснікаў, і гэта вельмі моцны скіл. Мы яго возьмем. Зараз будзем думаць, як яе арганізаваць яе здольнасці. Толкін некарэктны прыклад, бо ён сам гэта дазваляў. Ну, разумееш, як бы дазваляў, глядзі, калі ва ўсіх мовах у Толкіна было бы... Ну, возьмем прыклад Толкіна, так? Калі ва ўсіх мовах адаптуюць вось літаральна з такімі вось штукамі, то окей, як бы я згодны. Але аўтары Дыска Элізіума ва ўсіх перакладах, абсалютна ва ўсіх перакладах Дыска Элізіума захоўваецца як вось арыгінал, акрамя расійскай. Вось. Злодзеў злей, вось такое. Ну, па тыпу, гэта валідны пераклад, я лічу. Ну, асабіста, калі гаворка ідзе пра дзіцячую кнігу,
Пра дзіцячыя кнігі, ну вось Гаррі Поттер, гэта дзіцячая кніга ўсё ж такі. Ну 6-7 не вельмі, але ну нават з 5 можна сказаць. Яны ўсё яшчэ дзіцячыя кнігі. І ў дзіцячых кнігах я гэта больш чым дапушчальна. Я лічу, гэта можа быць спрэчным момантам, але дапушчальна. Disco Elysium разлічвае, што ў вас ёсць адукаванасць у прасторах, якіх вы ну по тыпу медыцынская адукацыя. Ну яна разлічвае, што вам пашанцуе, калі ў вас ёсць хоць нейкая адукацыя, якая дазволіць зразумець нейкі кавалак гульні. Калі у вас такая адукацыя, калі вы не цікавіліся, напрыклад, там шмат ідзе пра палітыку. Калі вы не цікавіліся палітыкай, не разбіраецеся ў палітыцы, і для вас камуністы, напрыклад, нічога вам не кажа, там гэта сама расісты, камуністы і гэта розныя плыні яшчэ і праблемы паміж, ну там гэтымі самымі пад рознымі групоўкамі, рэалісты, рэвалюцыянеры. Калі вам гэта ўсё не цікава, вы ні халер не зразумееце гэту частку гульні. Вам будзе складана. Кажу, по прикладу, аднаго чалавека, якога я ведаю, які гульню праходзіў, і ён такі не разумеў, пра што гаворка. Ну, па тыпу, гэта проста не, ну, окей. Вось, калі вы разбіраецеся ў гэтым, калі вы разбіраецеся ў медыцыне, калі вы разбіраецеся ў тэхніке, то вы зразумееце пэўную частку гульні, некаторыя рэчы, і будзеце ведаць эстонскую, фінскую, калі вы будзеце разумець французскую, калі вы будзеце разумець ангельскую, нямецкую, нарвежскую, там месцамі, по-моему, таксама было нарвежскай, магу наклусіць. Вось, калі вы ўсё гэта, разумееце польскую, расейскую, то вы можаце зразумець гэтую гульню. Разумееце? То бок, ну, гульня разлічана на тое, што вы не ўсё зразумееце. І гэта нармальна. Польскую, дарэчы, ну, там ёсць моманты, там ёсць, забыўся, як яны, з галавы вылетела, CMS, по-моему, яны размаўляюць на польскай. Ну, вось. Там такія, па тыпу, азіацка выглядаючыя чэлы, якія размаўляюць на польскай. Я чуў, што ў перакладах трэба павышаць на пару градусаў, каб не згубляліся тонкасці, намёкі і так далей, але ў рускай не проста павысілі, а перасмажылі. Ну, так. Месцамі абсалютна, на мой погляд, абсалютна абсурднае згубленне некаторых пунктаў. То бок, ну, там не было неабходнасці прыдумваць нешта сваё, вы маглі проста пакінуць як у арыгінале і прыдумалі сваё. Так, у дзярчынкі, давайте за яе зробім. Я думаю, у яе білд праз крыт зрабіць увогуле. Вось яна ідэальны персонаж на крыт, мне падаецца. Я давайте ёй закіну просто да халеры. 12 пунктаў на крыт. Моц. Яна у нас будзе крытавіком, якраз таки. Давайте яшчэ, вось так. 9-12 мы на ўсё заб'ем. Яна у нас літаральна крытавік будзе. Тонкі крытавік. Шмат пашкоджання, вельмі мала здароўя. Ну, карацей, так, Disco Elysium пераклад. Да расійскага у мяне шмат пытанняў. Раней былі пытанні, да, такой, як я, ну, увогуле заняцся перакладам, у мяне былі да яго пытанні. Зараз я разумею, што гэта жэсць. Гэта не павінна быць так. Так, вось гэтая штука пераключае у стойку віртуоза. Добра. Падпальвае ворага, накладвае броню. Падняць абарону. Яна называецца Guard Up. Мне падаецца, на французскай яна была бы Enguard. Ну, по типу, ну, до бою. Падрыхтуй абарону. Один сын у God of War чаго варты. Ну, God of War я не гуляў на расійскай у God of War. Ну, не, я карыстаўся субтытрамі на расійскай дзеля таго, каб мы з жонкай, карацей, гулялі і субтытры на расійскай былі. Вось. І вось гэты прадзёбаны сын, гэта так, гэта вельмі... Я, дарэчы, не зразумеў. Ну, я першы раз я праходзіў God of War самастойна, поўнасцю на ангельскай. І я не зразумеў, ну, па тыпу, я калі даведаўся пра сына, я такі... Я не адразу зразумеў, пра што гаворка. Ну, для мяне гэта было трошкі дзіўна. Таму што, ну, гэта рэальна моцны момант у ангельскай, і я здзівіўся пра праблему расійскай, што, ну, там... Для тых, хто не ведае, у God of War першай частцы, ну, не самай-самай, новай 18-го года, по-моему. 18-го года, по-моему. Вось. У яе ёсць момант вельмі кранальны, дзе галоўны герой упершыню свайго сына называе кліча сынам.
Ён вельмі складаны ў яго ўнутраны сусвет, вельмі як это зацяты, не зацяты. Ён як бы я не ведаю, як яго апісаць, ён па тыпу стрыманы вельмі чал. І яму нават называць свайго сына сынам, гэта вельмі складана, яно яго заўсёды кліча хлопча. Вось. І ён хлопча усю гульню. Ён звяртаецца, ён называе яго сынам толькі тады, калі ён не чуе, калі сын не чуе. Вось. І гэта ўсяго там два разы за гульню, калі сын яго не чуе. Вось. І толькі ў канцы гульні ён літаральна называе яго сынам. Гэта вельмі кранальны моцны момант. У расійскай гэта прадзяўбана, таму што ён яго сынам кліча ўсю дарогу. Усё. Канец. Вось. Скажу, не самые, глядзячы на расійскі God of War, я скажу, гэта не самы прадзёўбаны пераклад з тых, які я бачу. На расійскай я мала гуляю, але гэта далёка не самы прадзёўбаны пераклад, з якіх я бачу на расійскай, але ўсё ж такі гэта даволі моцна прадзёўбвае, скажем так, не на ўзроўні гульні, пераклад не на ўзроўні самой гульні. Некаторым гульням можна выбачыць такое, God of War не вельмі. Так. Можна ёй яшчэ ўзяць моцнае пашкоджанне. Давайте вось гэта возьмем. Там моцнае пашкоджанне ў одну цэль, 3 удары, і пры гэтым гэтая стойка віртуоза. Вось мне падабаецца. Я бы жадаю паспрабаваць новую стойку, апрацаваць яе. Я же ўжо ўсё. Апгрейд атрыбутаў яшчэ камусьці не падвысіў. Ёй, 3 пункты ёсць. Усё яшчэ ў абарону накідаю. Няхай яна якраз таки перажывае. Яна зараз можа падымаць хаўруснікаў. А за таго, што яна можа падымаць хаўруснікаў, вельмі важна, каб яна жыла. Электрычнасць. Я думаю, вось гэта Thunderfall, які 5 каштуе, ён вельмі шмат каштуе. Давайте якраз такі ажыўленне возьмем. Ён таксама 5 каштуе. Ёсць. Тады мінус Thunderfall. На жаль, больш за 6 мы ўзяць не можам. Яна ў нас будзе лекарам. Яна лепей за ўсё падыходзіць на гэта. Так, гэта мы сюды выйшлі. Адпачынак нам патрэбны? Я пакуль трындзеў, я забыўся трошкі, што я рабіў. Мы ідзем далей скрозь каралы гэтыя. І шукаем лагер маленькіх істот такіх. Яны могуць дапамагчы. Дарэчы, я ж не агучыў, што мы да чаго мы дамовіліся з маленькай істоткай. Стакіна так. Давайте Гюстава поўнасцю пераключым на атакі звычайныя. Вось гэта. Мы скарыстаемся новым піктасам, які толькі што атрымалі. Я, ўсё не дагавару, што жадаю дагаварыць. Вось гэта, сюды. Піглеты, вось, піглеты. Маленькія піглеты. Адзін з іх падказаў, што да мастачкі, да, скажем так, галоўнай праблемы ўсёй гульні, якая забівае шмат людзей, яна якраз такі, нам патрэбна да яе дабрацца яшчэ. І дабрацца да яе не проста так. Яна, там яшчэ наперадзе нас чакае акіян. І каб гэты акіян увогуле пераплыць, нам патрэбна неяк гэта зрабіць, правильно? І каб гэта зрабіць, нам прыйдзецца шукаць, карацей, нейкі спосаб, нам нейкую лодку патрэбна. І нашыя піглеты, сябры могуць нам у гэтым дапамагчы. Напэўна, яны меркавалі ў ліпсінг трапіць. Дзіўна, бо не ведаў, што ў рускай лакалізацыі такі фейл зрабілі. Ну, там ёсць такое. Там вось гэты кранальны момант, поўнасцю кранальны момант, усё, гэта па тыпу, вельмі важна для гульні. Таму што гэта увогуле гульня пра прыняцце Кратаса, галоўнага героя, як самога сябе. Пра прыняцце, карацей. Вельмі шмат пра бацькоўства і прыняцце. І у Кратаса асабіста складана гэта даецца. І вось гэты момант з сынам, прадзяўбаны, карацей. І яны, можа, у ліпсінг спрабавалі трапіць, але, я думаю, трэба было нешта з гэтым рабіць. Па тыпу, выдумваць, круціць, каб гэты момант застаўся. Я нават думаю, просто яго можна было бы па тыпу. Я думаў над гэтым пытаннем, мне нават у галаву прыходзілі падыходзячыя словы. На жаль, зараз я ніводнае не прыходзіць у галаву. Так, яшчэ пункты дзеяння, калі забівае ворага. Давайте вось гэтае піктас яму возьмем.
Нешта за пятерку і... Альбо не, давайте за пятерку спачатку. Абарону, давайте, абарон нам спатрэбіцца, і у нас яшчэ ёсць 3. І вось падпальванне няхай будзе. Ёй можна апрануць таксама тое, што ў яе няма. Давайте ухіленне, няхай пункты будуць у яе. І крыты па палаючым цэлям. Гэта таксама круто. Ёй абарону. І у нас яшчэ... ну, больш не здаецца. Ну, добра. У выніку нармальна мы так палепшылі, яшчэ люміну апраналі. Малой. Ну, поц, шкет. Не, там такі... Такого можна дадаваць там. Было слово такое, плюс-мінус трапнае. Разумееце, гэта ўсё ж такі ён звяртаецца да свайго сына, ён кліча яго бой, па тыпу... Малы. Ну, малой. Ну, нешта такое. Не, гэта ж у беларускай працуе, я толькі зараз зразумеў. Малой, ну... Не. У расійскай ёсць слова малой? Я зараз дзіўнае пытанне да вас. Я зараз такі... Я просто, па-моему, не працую. Была ў мяне карацей нейкая ідэя, як можна было. Яно не ідэальна. Упс, вораг. Яно не ідэальна, вядома, але, блин, лепей, чым просто сын. І прадзяўбаць важнае... Прадзяўбаць такі важны момант. Так, першая атака. Аслабляем гэтага хлопца. У гэтага я не ўпэўнены, у яго ёсць слабая кропка нейкая. Я не магу здагадацца. Вось гэтыя дзюрачкі выглядаюць як нешта падобнае. Але недастаткова, яны не вылучаюцца. Давайте тады просто здольнасцямі Люмьер Асолт. Мне падаецца, што праблема рускіх лакалізацый. Я мяркуючы хутчэй па мастацкай літаратуры, што ў іх пераклады вельмі камерцыялізаваны і ўхіл робіцца ў колькасць, а не якасць. Бо па колькасці перакладаў крута, але якасць часта бывае вырве вока. Ну так. Самае цікавае бываюць і вельмі, ну, наколькі я ведаю, там... Ну, як? Расійская лакалізацыя рэальна даволі танная. Ну, то бок яна даволі танна робіцца. Вось. І гэта важна. Ну, гэта патрэбна разумець. Таксама, ну, не заўсёды ты будзеш плаціць за якасць. Вось. Я просто здзіўляюся, што, напрыклад, французы таксама ўсё перакладаюць. Ну, па тыпу, французы актыўна перакладаюць, і ўсё. І наколькі я ведаю, французскія лакалізацыі якасныя. Ну, яны вельмі асцярожна ставяцца да, ну, да гэтага. Так, у яе новыя здольнасці. Я думаю, мы можам... У абарону яе давайте. Там ёсць цікавая яе здольнасць стаць у абарону. Вось гэта, guard up. Давайте. Блин. Careful, my L. Блин, гэтая абарона вельмі моцная штука. Яна дае гэтыя шчыты. А шчыты крутая штука. Ну, дам рады. Цалюсь на ніжэй паса. Нічога не ведаю, яно само. Так, гэты чел. Давайте просто звычайную атаку. У яе агрэсіўная стойка. У яе шмат пунктаў. Давайте... Вось гэта якраз такі. У яе была моцная атака. Нормально так. Мне падабаецца, як я сабраў Маэль у такога дэмагера з нізкім здароўем. Плюс є ж магчымасць на парыраванне, ну, паставіць абарону хаўруснікам, гэта таксама чмуральна. Вельмі ўдала, вельмі моцны дадатак да нашай партыі. Ведаеце што? Я зараз зразумеў, што я заблукаў. Ліхтарыкі павінны падказваць мне шлях, але я не ўпэўнены, гэта я зараз іду наперад альбо назад. У меня ёсць мапа нейкая? Не. Гэта шлях назад, так? Гэта шлях назад, добра. Вось яно ліхтарыкі, вось яно вузкае месца, праз якое я выходжу і іду далей. Так. Пасля бойкі просто складана зарыентавацца, шчыра. Пусціце мяне туды.
Я веду, что туди можна зайти. Малая буде накидувати. Ну, по типу, з тим, що я роблю зараз яє, і просто жесть буде. Чтоб такого зробить. Давайте. Так. У першую чергу разбиваем слабую кропку у этого хлопца. Потому что яно ослабляє хаурусников його. Давайте Люмьера Солт. Так само на його же. A storm is coming. Так, ти. Зямлю по усіх ворогах. Єсть. Finesse and grace. І ти, калі ласка, якраз таки будемо починати з оборони. Shields up. Оп, Okay. ап. Блін, продєбав. Careful, Mael. Danger! Апс. Есть, добра. А, пачакайце, гэта не шчыт адзін. Добра, зразумеў, гэта просто падвышае ўзровень абароны. Я неправільна разумею гульню час часу. Нам жа не трэба туды, куды гульні вядзе. Ну вось мы туды ідзем. Мы зараз прыйшлі туды, куды не патрэбна. У французаў цэлы універсітэт французскай мовы і вельмі патрыятычнае грамадства. Там табе будзе таксіст распавядаць, як правільна французскія словы вымаўляецца. У іх гэта і на дзяржаўным, і на грамадскім узроўні. Таму не дзіва. Ведаеш, мне падавалася, што прыкладна такая ж халера ў Расіі. Я не ведаю, маё знаёмства з расейцамі прыкладна такое. Калі ты штосьці неправільна вымаўляеш, яны будуць не вельмі задаволены. Так. Што бы нам зрабіць такога? Мы можам оверчарджам дабіць гэтага, але трошкі... оверчарджа я не даб'ю. Давайте тады просто атаку. Благо, у прынцыпе, атрымалася. За яе. У яе мала здароўя. Давайте у яе зараз агрэсіўная стойка. Я жадаю паспрабаваць новую, просто дзеля таго, каб паспрабаваць. A storm is coming. Я не пабачыў, што яе стойка новая. Пачакайце-ка, яна выйшла гэтай стойкі. Я неправільна зрабіў. Памылачка. Добра. Ты у нас, калі ласка, палячы. Лячэння. Ёсць. Let's start. Ёсць. Да блин. Нешта я проспаў усе атакі. Let me paint death! Rudy, watch out. There he is. Так, тады атакі. Я магу не хоць неяк перайсці ў гэтую агрэсіўную стойку? Я не магу. Я прадзяба... Не, пачакайце-ка. Яна пераключаецца ў гэтую стойку толькі тады, калі вораг ужо ў ёй знаходзіцца. Ну, па-тыпу, калі вораг гарыць, яна можа перайсці ў сваю агрэсіўную стойку, самую крутую, па-тыпу, фіолетавую. Ну, блін, шкада. Я думаў зараз паспрабаваць пабачыць гэтую стойку хоць раней. Мы Люміну сабе атрымалі? Well, that will help. Не люміну піктасы, выбачаюся. Люміна выкарыстоўваецца, каб устаўляць піктасы. Я ўсё яшчэ запамінаю, як гэта працуе тут. We can use that. Так, і вось сюды нам патрэбна. Вярнуліся зноў на шлях. Ну так, я на жаль, Sleeping Dragon, я ведаю пра французаў даволі толькі па расказах. Ну, я не тое, каб
Хтосьці справа там. Гук нейкі. Цікава. А можна захавацца дзесьці? А, мы можам палячыцца ж, правильно. Так, у нас ёсць эліксіры. Ёсць. Ідзем уніз. Это что у нас? Цікава. Я неяка падзямелле сабе знайшоў невялічкае. Вось, пра французаў, на жаль, я ведаю не шмат. У мяне не маю сяброў французаў. Я, ну, як бы, не магу нешта пацвердзіць, нешта, ну, так, па тыпу, не магу скласці такога удалага меркавання, альбо увогуле іх полцы нешта меркаванне нейкае рабіць. Так, гэта адзін вораг, я бачу. І там можна з таго боку нешта падарожнічаць. Давайте ў той бок падарожнічаем, не ведаю навошта. Я спадзяюся, вам не вельмі чуйна, як на вуліцы свідруюць, таму што яны вельмі... Я не ведаю, можа быць там газон косяць, але вельмі глосна. Спадзяюся, вам не перашкаджаю. О, там можна заскокнуць. Окей. Хованка. І... Зноў, мы сабралі дадатковыя пункты люміны. А як іх выкарыстоўваць? Мы ж не можам іх выкарыстоўваць зараз. Яны ляжаць у інвентары. Так. Вось гэта, Color of Lumina. І проста так іх не выкарыстаць. Іх толькі ў лагерах можна выкарыстоўваць. А ў лагерах у нас такой опцыі не было. Неяк дзіўна. Я пакуль не зразумеў гэтага моманту гульне. Трохі ў іх комплекс ёсць, ну, у французаў наконт ангельскай. Магчыма. Не, ну, я ведаю, што яны вельмі бароняць. Вось адзінае, што я ведаю, што яны вельмі бароняць сваю мову. Вось. Гэта літаральна, можна сказаць так, маё ўсё і стаўленне іх я сабе уяўляю. Блін, я не дацягнуўся атакай, і зараз у яго будзе першая магчымасць атакаваць, так? Іх 3. Добра. Мы тады давайте... Давайте Люмьер Асолт, будем выбивать шчыты гэтыя. Нам трэба накіравацца ў аднаго нейкага. Усіх мы не надамажам. Так. Перашкаджае ўжо... Перашкаджае, ўжо хутка галава пачне балець ад гэтых косьбітаў. Але, на жаль, гэта ў мяне пад вокнамі, не на стрыме. Уяві сабе, калі б гэта ты яшчэ і на струме чуў. Просто з двух бакоў атака. Расія ў свой час актыўна брала прыклад Францыі, атрымалася як заўсёды. З'ява як фрынгліш? Окей. Я пра такое не чуў. Так, у нас ёсць гарачы вораг. Палаючы ў сэнсе, не ў сэнсе гарачы. Так, накладвае... Давайте вось так. Пачнем. Оборону знизим. До речі, добре, мені жонка зараз підказала, що є ще одна реч, яку я не ведаю. Ну, я доведаю. Моя комунікація з французами. До речі, так, у мене є невеличка історія про французів. Ніколи у мене не було посудомийки. Увогуле ніколи. Ну, по типу, просто їх не було. Я навіть ніколи не спробував. І я заказав собі з Франції посудомийку. Там у стартапа одного, який почав працювати десь падчас ковіда. І ось французький стартап, доволі неблагі змиварки, сябр порекомендував, і я, ну, вирішив, чому би ні. Яны мікрозмиварки, у мене маленька кухня, посудомийку просто так ніде нема де поставити, так? Убудаваць я не варыянт таксама, няма куды. І адзіны варыянт гэта ўзяць сабе мікра нейкую такую па тыпу як ручную амаль посудамыйку. І вось я ўпершыню набываю яе, набываю ад французаў. І я напісаў, у мяне былі пытанні да вось гэтай посудамыйкі, я напісаў на пошту ім і на ангельскай, яны мне адказалі на французскай. Вось, гэта першая такая вось наконт мовы, раз уж мы пачалі. А другое, яны трошки павольныя. Ну, як бы
Дастаўка павінна была быць сёння, па ідэі, ну, калі я адправіў заказ на сайце і ліст ад іх прыйшоў, email, вось я яго прачытаў, і, па ідэі, павінна была быць сёння. Як вы разумееце, яна нават яшчэ не выслана. Так, будем романсіць гарачага хлопца. Ну, будем романсіць таго, хто пагадзіцца. Там ужо паглядзім. Гэта змяшаная ангельская і французская, так некаторыя размаўляюць. Не трошкі непавольная. Угу. Ну, насамрэч, я чакаю яе калі-небудзь, таму што мне ніколі яе не было. Я вельмі жадаю, вось як толькі я яе заказаў, я настолькі яе жадаю. Я так жадаю сабе пасудамыйку, вы не можете сабе ўявіць. Вось. Дагэтуль усё сваё жыццё ніколі не было, і мяне гэта не клапаціла. Ну, я патэнцыйна хацелася б. Але зараз кожны раз, калі я об этом думаю, я такі, блін, я жадаю сабе яе. Так, збілі яму адзін шчыт толькі. Упершыню комбо пабачыў. Опс. Яе амаль забілі. Добра. Гэтыя хлопцы зноў паднялі шчыты. Нам трэба пазбавіцца як мінімум ад аднаго. Ангельская сама па сабе крыху фрэнгліш. Ну, ёсць такое трохі, так. Што адразу не мог напісаць на нармальнай мове. Ну, я ж якраз французскую ведаю, а ніяк, 0. Абсалютна. Так, што ў нас можа... Нам бы мець магчымасць Люм'ера Солт рабіць за галоўнага героя. На жаль, ён не можа. Давайте-ка просто атаку звычайную. Ну, ўжо будзем цэліцца ў аднаго, нам трэба забіць аднаго ворага, каб спрасціць сабе жыццё. Ты, лячэнне. Ты можаш лячэнне накласць? Не можаш, гэта дрэнна. Давайте тады вось так. Слабасць да маланак. Так, а ты? Таксама па зямлі будзеш. Цудоўна. Цудоўна. І зараз оверчарджем яго скончваем. Мінус 1. За тых, хто прыйдзе пасля нас. Ёсць. У яе здароўя аніяк. Давайте броню падымем. Не, пачакайце-ка, у яе была... вось яна, guard up. Вось гэтая штука. Оп. А хто ў паці за медсястру? Вось яна. Вось Луна у нас за медсястру, і вось зараз яна лячыць будем. На жаль, яе пункта ў дзень не хапіла. Усё, подлячыліся. Да, что такое? Не, ну зараз я павінна ў гэтым. Я крыва контратаку прыціскаў. Так, Гюстав, ты у нас... Давайте левага пробивать. Ты, каль ласка, у нас есть зараз агрессивная стойка, так, и можно накласти огонь. Блин, каждый раз я огненную атаку в эту продёбываю. Ни разу я нормально не нанес. Так, то есть слева палаем. Давайте Люмьер Асолт на правого насамрэч. Я ожидаю паспрабаваць ўсё ж таки за Маэль. Вось эту яе суперстойку. Боюсь забить ворога за Натарана. Мне падаецца, мы яго зараз заб'ем. Так, забілі. Вось жа халера, Усё ніяк не паспрабую. Ё-моё. Ну давайте тады, раз уже конец. Давайте. Добиваем. Так, і гэта наша, як хацеў сказаць, пастка, насамрэч сакрэтачка. Нам патрэбна разбіць 3 такіх штукі. І мы адчынім яе. Дзе трэцяя можа хавацца? Яна дзесьці хаваецца, правильно?
Яна можа быць не ў прамому доступе па тыпу схавана нават ад вось гэтай штукі. Просто я не бачу яе пакуль. Яна можа быць дзесьці далёка, напрыклад. А, вось яна на міне. Добра. Забираем. We can use that. Что это такое? Мы можем больш зараз зразумеў, у нас больш шкляначак, якія дазваляюць падымаць хаўрушнікаў. Добра, гэта таксама забралі. Вельмі карысна ходзім. Тут кожная сакрэтачка, яна не проста па тыпу нейкі рэсурс амаль бескарысны, а шмат якія гэта рэальна моцная для майго ўзроўня, ну вось на якім я гуляю на эксперце, гэта вельмі важна. Мне патрэбна нават наведваць такія месцы. Дзённік па-перша папярэдняй экспедыцыі. 68-я. Elodie. It's a miracle any of us survived. We were caught in the maelstrom and flung from wave to wave. We lost the moon and the stars, condemned to a never-ending darkness of punishing rain and raging clouds. The Paintress sent a storm to overcome us, but it is we who have overcome the storm. After surviving that, crushing those Neverons was almost an afterthought. Strength and resilience, it's how we survived that storm, and it's how we grabbed victory. It wasn't even a battle. It was an ink bath. We squeezed those Nevs dry. But this new one looks tougher than the others. Окей, 68-я экспедыцыя. Яны адправіліся, яны не змаглі, ну, лічылася, што яны нават не змаглі даплыць. Але насамрэч атрымалася. Нягледзячы на то, яны трапілі ў шторм і разбіліся, але дабраліся да кантынента і нават змагаліся. Праблема ў тым, што яны лёгка прарываліся далей. Праблема ў тым, што яны сустрэлі нейкага больш моцнага ворага, як яны апісалі. І ўсё на гэтым скончылася. І вось гэта рэшта экспедыцыі, я так бачу. So many. I don't like this. Перад намі, хутчэй за ўсё, зараз будзе босс. Эта экспедыцыя зламалася аб нейкага ворага тут. Мы, дарэчы, самая моцная экспедыцыя з усіх, якая была даслана, але нават нас раскаталі проста імгненна. Так, гэта канец папярэдняй 68-й экспедыцыі. Воу, паглядзіце, што там. Окей. З якога боку мы будзем гэта атакаваць? Merde. This one is gigantic. Avoid those at all costs. Угу. Я не здзіўлены, што ўсіх раскаталі. Пазбягаць іх, кажаце, так? Можна стрэльнуць па яму, а? Окей. Ладно, давайте не будем. Еще ж таки на эксперте гуляю. Так, можна сюды. А сюды мне патрэбна. Добра. Адкуль яны кажуць? Хто канкрэтна кажа? Зноў мім. Давайте паспрабуем міма ў гэты раз вынесці. Оборону повышаем. Люмьера Сол. Да гэта мимо и ваншотили. Давай-ка лед. Запаволим яго трохи. Агрессивная. Далей працягваем просто атаку звычайную. Ты у нас. Калі ласка. Ён гарыць, ён не гарыць. Давайте спарк тады. Тут. Пакінем пакуль накопліваць яшчэ зарады. Get ready. На жаль, першы прапусціў.
Так. Я могу. Мне яшчэ не хапае оверчарджа, давайте можа. Блин, гэта не дае нам зарадаў. Альбо не, оверчарджа на яго не хопіць. Давайте просто звычайную. А, узмацненне, вось, powerful. Узмацнілі ўсіх. І, калі ласка, гэта вораг гарыць. Вось зараз мы можам паспрабаваць новую стойку. На жаль, я не пабачыў, што ў яе за стойка гэта дае, што за бонусы. Вітаю, штосьці сёння. Ауч Potato, вітаю. Так, што можам? Давайте... У нас ёсць агонь, давайте яшчэ працягваць яго агнём. Дзіўная комба. Ваншот. Ну, у прынцыпе, чакана. Так, оверчарджам. Ці праб'ем мы оверчарджам? Мне падаецца, не. Давайте за яго просто прадмет пакуль выкарыстаем. Так, падняць. Ёсць. За цябе. Вораг запаволены. Што я магу яшчэ зрабіць? Палячыць. Правильно? Альбо электрычнасць. Давайте электрычнасць. Блин, і вось яна... Я ўсё яшчэ не магу нармальна яе стойку паспрабаваць. Я згубіў яе просто. Блин, не атрымалася. Ну хаця бы не ваншот за адной атакі. Як у Shadow of the Colossus па ім давядзецца поўзаць. Неблага, мне падабаецца. Я ў Shadow of the Colossus гуляў толькі ў рэмастары, мне вельмі спадабалася, даволі файная гульня. Я разумею, калі б я пагуляў яе, вось калі яна выходзіла, ну зараз геймплейна трошкі састарэла, але ўсё ж такі уражвае. Ну, па тыпу, ёсць адчуванне прыгоды такой, павольнай, нікуды не таропячыся прыгоды. Давайте оверчарджам яго бахнем. Ёсць, разбілі. Стан на один ход. 200% пашкоджання. Віртуоз. Не, давайте высокая. Play Road Fury. Давайте так. Вось гэта я называю пашкоджанне. Жесть, она будзе прабіваць. Так, за цябе, на жаль, придется лячыцца, бо... Палячы-ка нашу віртуозу. Бо яна трошки ад'язджае. І у нас на рекавері у тебе не хапае пунктаў, таму просто звычайная атака. Альбо прадмет. Давайте прадмет лячэння. І нават не на сябе, а на яе давайте. Трэба перажыць. Ён гарыць. І, калі ласка... Не хапае пунктаў дзеяння. Ай-яй-яй, мы віртуоз зараз губім. Блин, гэта вельмі моцная стойка, мне падабаецца. Давайте просто звычайную атаку. Не, прадмет, вось, прадмет. Яшчэ одно лечэнне. А, лечэнне ўжо скончыліся. Тады пункты дзеяння і на сябе. Вып'ем і гэта. Зямля... Так, гэта будзе... Чакайце-ка, гэта не зямля, гэта маланкі. Тады... Куды я магу іх скарыстаць? Це маланкі, правильно? Я не разумею. Вось гэта жоўтенькая, яно жоўтенькая альбо зелёненькая? Яно не зелёненькая. Яно жоўтенькая хутчэй. Зямля тады? Атака зямлёю. Зямлёю. Ёсць. Ты у нас, на жаль, ты паміраеш вельмі моцна, у тебя здароўя ніякага не засталося, і атак у тебя няма. Давай метку просто. Да, блин. Атака молотком просто смерть одразу. Подымай.
Ёсць парыраванне. Мама яго нават забілі. Што мы можам? У нас ёсць зямля, у нас ёсць маланка. Давайте яшчэ раз зямлёю. Можа, трэба было лячэнне ўзяць, зараз я не падумаў. Ну ладно. Як ёсць. Я думаю, мы ўсё роўна дадзім рады. Ёсць. Перамаглі міма. О, мімы даюць знешні выгляд. Вось што яны даюць. Гэта літаральна... Окей. Nice. І што яшчэ там? У чым узнагарода? А, ну не вельмі моцная узнагарода. То бок мімы гэта такое, на лейтгейм. Хутчэй. Ну, калі у вас ёсць вялікае жаданне. Досведу даюць яшчэ нармальна. Адзінае што... Здароўя у нас аніякага амаль не засталося. Я магу яшчэ палечыцца? У мяне ёсць там? Ось, шкляначка ёсць. Полячыліся. Ведаеце, што мне падабаецца? Гэта шмат у якіх JRPG, ну ёсць такі мелкі момант, карацей. Большасць JRPG разлічвае на тое, што вы гуляеце ў марафон. То бок вы не будете ў адна там, ну, бойка з босам толькі тое, дзе вы выкарыстоўваеце ўсё, што у вас ёсць, калі магчымасці ёсць. А астатні час вы бегаеце і як бы большасць боек вы разлічваеце скарыстаць як мага менш ресурсаў, каб потым засталося. То бок, ну, эканомім зараз, каб выкарыстаць потым. Тут жа ёсць вось гэтыя шкляначкі з, як яны называюцца, хромаэлексірамі, якія працуюць літаральна як у Dark Souls. У выніку яны поўнасцю вяртаюць вам вашае здароўе ўсёй групы, і яны вяртаюцца пасля адпачынка. А ё-маё. Это не абавязковае месца. Давайте паспрабуем. Гульня, мне падаецца, захавала мяне, правильно? Давайте. Паспрабуем. Вось. І вы як бы збіраеце ваши ресурсы і пакідаеце іх на потым. І кожную бойку з простымі ворагамі вы спрабуеце прайсці як мага меншымі ресурсамі, выкарыстаць амаль нічога. Тут вы можете выкладывацца на поўную, і вам не абавязкова, яшчэ ёсць такі момант, што ты спрабуеш у некаторых JRPG-шках не даюць лячыцца нармальна паміж бойкамі. У некаторых, гэта рэдкія JRPG-шкі такія ёсць. Вось, у асноўным дазваляюць лячыцца паміж бойкамі, але ману вам ніхто не верне. Тут падобнае ёсць, але вось гэтыя шкляначкі, якія вяртаюцца пасля адпачынка, у вас літаральна ёсць запасы, калі вы неўдала ледзь-ледзь жывыя выйшлі з бойкі, скарысталі баначку, вы жывыя поўнасцю паехалі далей. Вашы ресурсы на месцы. Ось, шкляначкі не бясконцыя, але зноў жа іх не складана вярнуць сабе. Ось. Трохі прасцей. Скажем так, гэта спрошчаная механіка таверн у той жа фіналцы, напрыклад. Не таверн, там, карчма тут можна адпачыць. Вось. Таму што гэтыя сцягі і адпачынкі часцей, і вы часцей вяртаеце сабе ресурсы ўсе. Але затое бойкі кожныя больш складаныя. Ну, такая вось альтэрнатыва. Я не ведаю, мы, можа быць, ну, зарады оверчарджа нам патрэбна, так? Таму робім. За яе пераключэнне агрэсіўнае. Оп. За цябе запаволіванне. Будем пачынаць нашай бойкі прыкладна так заўсёды. Ён з'ядае луну? Што? Я мог ухіліцца хутчэй за ўсё ад гэтага, так? Я проста ачамурэў ад надпіса, ён патыпаю. З'ядаю луну. Мінус луна. Так. Окей. Запалім яго. Выплёвываем мясо. Блин. Да, блин. Трэба ухіляцца часцей. Ага. Мы не атрымліваем пункты дзеяння. Па-па-пам. А дзе пабачыць, колькі ў мяне такога? А, яны абодва увогуле.
Давайте покуль просто атака, звичайно. Что я могу? И оно уже запаленное. Блин. Давайте покуль просто звычайные атаки. Потому что мы ослабленные, и гэты ворог нам просто так не даст нам. Окей, одна атака забиваем. А ты луну нам собираешься отдавать, мудак? Подается не. Лежишь на его твар, не. Давайте подымем тады. Ага, и у нас ні халеры няма. Упс, я без ресурсов пришел на его. Упс. Да ё-моё. Ухиляюсь як придурок. Где там твар, я не ведаю. Яго складана побачыць, мне падаецца, там унутры 10 за пялёсткамі схаваны. Вось і пытанне, каго рамансіць адпала само па сабе. Я згодны. Значна прасцей. Давайте не пойдзем да яго. Мы можам яго забіць, але нам патрэбна... А, ну вось сцяг ёсць. Давайте, можа, каля сцяга адпачнем. А ё-моё. Ладно. Гэты хлопча не збіраецца з намі зараз змагацца. Ну, скоквае кудысьці. Як мінімум адпачываем. Вяртаем сабе ўсё. Потым апгрейды розныя правядзем. Паспрабуем зноў да яго пайсці. Я, можа, дрэнна просто парырю, ухіляюся, вось гэта ўсё. Так, Гюстав. Давай-ка ты, Гюстав, у нас. Трошки здароўя табе зноў. Няхай будзе. Тут у нас па здароўю ўсё добра, але... Хуткасцю можна падвысіць, у прынцыпе. Давайте так. Не, ведаеце што? Падумаю яшчэ. А можа не хуткасць, можа замест гэтага... Я не бываю ні на што моц уплывае на лячэнне. Давайте... У яе ёсць... Ну ладно, давайте на хуткасць, таму што я зброя на хуткасць зараз, і гэта ўсё ж такі карыснае. Так, яе працягваем. Робім тое ж самае. Мы базовую атаку зараз будем разганяць. Мы будем разганяць увогуле вось атаку і яшчэ больш удачы. У яе толькі два параметра, якія мы будем разганяць. Гэта удача і моц. І ўсё. На ўсё астатняе мы забіваем. Мы паспрабуем з яе зрабіць, карацей, такую... Build Glass Cannon, карацей. Калі няма ні халеры здароўя, але ёсць гіганцкія пашкоджанні. Мне яшчэ на ўсіх персонажаў, не ўсіх персонажаў паглядзелі, рана яшчэ рамансіць. Дык это, у сэнсе. Пачынаем рамансіць зараз, а потым разбярэмся. Яму яшчэ не хапае аднаго скілл-пойнта, таму ён пачакае. У яе таксама няма чаго паляпшаць. А вось ёй я бы што-небудзь узяў. У яе ёсць нижнее слабое пошкоджение огнем. Один удар, и цель становится слабая до огненных пошкоджений. А ці варта ли? Разбиваю все шчыты. Цікава вось гэта. Давайте накопім яшчэ пунктаў. Я бы ўзяў вось гэта разбіццё шчытоў, каб яна іх выносіла таксама. Я бы ўвогуле стойку віртуоза ўзяў бы. Ніводнага эльфа няма. Ну, складаненька нам. Мы можам, дарэчы, вярнуцца далёка назад, пастрэвел зрабіць і вярнуцца назад і забіць міма, які ў самым пачатку быў. Але я не ўпэўнены, што гэта добрая ідэя. Таму што мімы даюць літаральна проста новыя фрызуры. Я б фрызуры, дарэчы, пакінуў стандартныя. Ну, на першае праходжанне я бы іх пакінуў вось, як яны ёсць, як яны даны персонажам. Ну што, хлопча, раунд 2? Так. В агрессивную штуку переключаемся.
Будет там один суппортейц. Тише, тише, без спойлеров. Так, што я яшчэ магу? Запаволіваць ці настаковваць сабе лячэнне якраз таки. Давайте настаковваць лячэнне. Хаця, калі яе скрадуць, то што мы там зробім? Я, до речі, буду не супраць, калі ён скрадзе Гюстава. Ён Луну спрабуе з'есці. Я ж ухіліўся. Это што, нельга ухіліцца ад гэтай атакі, альбо што? Просто ён Луну забірае. Тут як бы... У мяне у асноўным гэта асноўны персонаж, скажем так. Gustav, don't die. Please survive. Get ready. Да блин. Ну ладно. Оверчардж. Давайте, може, оверчардж. For those who come after. Не разбіў, на жаль, але нормальне пашкоджанне. Так. Я бы яшчэ просто атаку правёў, трохі прытрымаў. Так, я буду просто ухиляться, тому что... Да. Да, что ты будешь робить? Так, добро. На ухилении хотя бы поглядели, у чым сутнасць атаки. Лячэнне. Second wind. Блин, такое себе. А так что зараз я только Луну романсить. Ну, я не стану... Я наш совсем... Маэль, я наш совсем малая яшчэ. Да? Какой там романсить ее? Ready to carry. Get ready. Да, блин. Опс. Так, можем поднять Маэль. Але один раз. На вороге нема огня. Давайте накладем его. И парирование. Оверчардж. Убиваем ему стан. Let me paint death. Разбило. Может, ты выплюнешь? Так, за стана я уплёвываю Луну. Чудовно. I can do it. Мы вернули Луну. Уже знову есть кого романсить. Дайте-ка момент, я зараз вам кота дам. У вас буде Люцик. А можем гулять не за Густава, а за Луну. Мы гуляем за усіх. Якби гульня не розділяє нас по типу як персонажу, ми група. Вось. І ми нават калі бегаем, мы можем абіраць за каго мы гуляем, ну по типу за каго мы бегаем. Я просто бегаю за Густава, потому что мне асацыяваць з ім прасцей. Ну, ён хлопец, я хлопец, усё. Вельмі просты выбор, разумееце? Для мяне. Не трэба думаць нешта. І карацей, вось, ну і тым больш нас пазнаёмілі з Густавам раней, чым за каго-небудзь яшчэ, таму і Густав. А так, насамрэч, мы можам пераключацца падчас, пакуль даследуем сусвет, мы можам бегаць за каго пажадаем. Вось вам Люцик. На жаль, вы не вельмі добра будзеце бачыць нашыя здольнасці, там, ну, закрывае якраз таки тое месца, якое геймплейна важнае. Вось, я толькі не магу перасунуць зараз нічога на сваё месца, таму што ў мяне завіс OBS, як звычайна. Ну, ён вісіць кожны стрым, абсалютна. Ён адвісае і вяртаецца назад, паглядзім. Вітаю, Crimson Dead. У прынцыпе, экспедыцыя, ну, гульня цудоўная. Экспедыцыя так сабе у нас ідзе. У нас 3 чалавекі ў экспедыцыі. Як асноўнага перса, дык вось справа ў тым, што няма як бы асноўнага перса. Яна яшчэ малая, яна нам дачка-сястра. Ну, по типу такога, то бок, ну... Зноў жа, я кажу по типу пра Гюстава, таму што я тайсамляю сябе з Гюставам, але, зноў жа, ён насамрэч не, мы адразу ўся экспедыцыя. Ну, по типу, усе трое. Таму што калі ў пэўных дыялогах, калі гэта кажа пэўны персонаж, нас спецыяльна пераключаюць на гэтага персонажа, і мы абіраем варыянты дыялога за гэтага персонажа.
Вось, так што тут няма па тыпу вось усе галоўныя героі, усе яны аднолькава галоўныя. Што рабіць там? Давайте паспрабуем уйсці у... Альбо не. Давайте прадметы палечымся просто. І палячу сябе. Ну, в сэнсе, яе. Так. У яго ёсць слабыя кропкі? Можа, хто бачыць? Я нешта не бачу, у яго нічога не нагадвае на слабую кропку. Ставить звычайную атаку. Так. Гледзячы на наше здароўе і яго здароўе, нешта не падказвае, не заб'ем мы яго. Мы ўжо выкарысталі даволі шмат рэсурсаў, і яны пакуль выглядаюць усё не вельмі добра. Лячэнне. Альбо не, давайте вось Earth Rising. У прынцыпе, на контратаках я бы, можа, і мог яго перамагчы. Але я не настолькі ўпэўнены ў сябе. Так. Яшчэ, можа, атаку, звычайно. Рекавері. Трошки здароўя сабе. Блін. Ну, прадзяваў. Ну, ладно. Так. На зямлю зноў не хапаем. Прадметы... Не, я просто не жадаю, блин, прадметы просто так карыстаць. Так. Я не могу ад гэтай атакі ухіліцца. Ну, не атрымліваецца. Герой няма, гуляем за партыю. Недзе я гэта ўжо бачыў. Ну, шмат дзе. Але дзе ты канкрэтна бачыў, падкажы. Так, вораг не гарыць. Это дрэнна. Мне шкада пунктаў дзеяння, таму што я жадаю выканаць вельмі моцную камбінацыю. Блин. Мы можем самі сабе накласць агонь, але гэта занадта атрымаецца. Давайте яшчэ атаку одну. І вось яна няхай накладзе якраз такі агонь. 3 на 3 хады, цудоўна. Блин, не атрымалася. Ладно, у яе 9 пунктаў. Яна можа адразу пераключыцца ў гэтую моцную стойку сваю. Ты, калі ласка, лячэнне. Блин, а у яе няма аднаго. Блин, ладно, тады за тое, што ёсць, будем. Ёсць, палячылі. І вось зараз яна моцнай атакай сваёй. За 6 пунктаў. Якая можа яшчэ і крытануць. Ну, нормально. Не, яна пробівае нормально, калі мы выконваем усё. Так, эту комбо мы просто ухиляемся. Опс, апошні удар пропустили. Так, у яе ёсць паляпшэнне. Во, можна яшчэ вось гэтай атакай паспрабаваць і ў абарончую стойку стаць. 2000 крытанула. Ні халеры сабе. А чаму рэць яна фігачыць? Дзяўчынка просто валіць. Так. Можа, так, лячэнне было бы няблага, але яшчэ трымаемся. Можа, электрычнасць. Пераўтвараем штукі з электрычнасцю. Тым больш, што ў яго слабасць да электрычнасці. Ён з'ядае Маэль. Ну, цудоўна. І што мы будзем зараз рабіць? Нам нават, па-мойму, за луну няма чым разбіць гэтую штуку. Ну, па тыпу, застанеце яго.
Так. А што я магу скарыстаць? Што я магу... Куды гэта можа пайсці? Давайте лячэнне на сябе. I'll do it. Набіраецца гэта казба. Кабзда. Я у сэнсе вельмі... Мая вельмі добра размаўляць. Ну, давайте звычайную камбінацыю. Лёд. Огонь. Камбінацыю 4 удары. І парыравалі ўсё. На жаль. Я правильно памятаю? Яна не можа разбіваць гэтую... Яна не можа яго застаніць у выніку. Па тыпу, яна альбо яго заб'е, альбо не. Feel the burn. Альбо мы прайгралі. I'm ready. I'm ready. Так. Мы не можем поднять нікога. Он уже запаволены. Па-па-па-па-пам. Яна не сабраная под гэта, яна падтрымка групы, яна не разлічана на тое, каб усё рабіць самой. Яна накладвае статусы, яна вось гэта ўсё робіць, але ж... Плохо. Вельмі дрэнна. Feel the burn. Будем паліць далей тады. І на парыраванне разлічваць. Так, один пропустили. 2 огня. Я могу огонь выкарыстоўваць, так? Electrify. Ну, давайте вот так. Thunder. Crash. I'm ready. Ёсць. Ready to evade. I'm ready. I'm ready. Let the ink flow. Няхай лячэнне. I'm ready. Калі ён яе не з'ясі, то, у прынцыпе, мы можам яго і забіць. 1000. Ёсць. Огонь. Feel the burn. Амаль спалілі. Ён выплюнуў усіх, каго з'еў. Просто прайшоў час. Добра, мы яго дабілі, ён згарэў. Віншуй нас, мы перамаглі яго. І гэта нават не абавязковы вораг, я вас віншую таксама і з гэтым. 25% падвышанае пашкоджанне ад контратакі. І меч яшчэ. Абісерам. Контратакі. Ну, контратакі круто. Полепшанае тым больш. Так. Брулерум. І... не, пачакайце, как это не яго зброя. Вось оно, Абісерам. Подвышенная оборона. Блин, яны абодва аднолькавыя. Элемент фізічны просто. Не, я пакіну той, які ў мяне ёсць, ён і так неблагі. Так, на парыраванне было бы неблага просто вывучыць яе. Давайте вывучым яго. У нас месца для люміна не только шмат. Ну, новую гэту дакладна возьмем. Так, моцны, powerful гэта важна. Базовая атака наносіць больш пашкоджання на пахіснуць ворага. Давайте вось гэта. Ён толькі на сябе накладвае статус, а лепей на ворагаў накладвае статусы. Добра. І у люміну, можа быць, мы у адзінку гэту упіхнем што-небудзь, не? Альбо заменім... Так, больш пашкоджання ад гэтага, неважна. Атрымайце моцны на один ход пасля атакі. Не, пакуль мы не будзем гэтага рабіць. Яно 10 каштуе, у нас толькі не ўлезе. Ну, а астатняе, в прынцыпе, не вельмі важна, таму што нікуды не пайшло. Пакуль нават элементы, вось чаго бы я чакаў, скура гэтых неўронаў ўсё яшчэ адчуваецца быццам бы жывой, то бок мы атрымалі ад яго нейкі унікальны ресурс. Мы можам скарыстацца потым, можа быць такое гульня дазволіць,
Калі ворагі будуць мець нейкае супраціўленне супраць нейкага пэўнага элемента, то тады мае сэнс паспрабаваць гэты абісерам. Ён фізічны, то бок самы базавы, але пры гэтым мае яшчэ і ну, неблагія статы, просто ледзяны можа яшчэ і слабасць нейкую выкарыстоўваць. Таму This building ёсць has a розніца. certain melancholy beauty. A lone outpost of humanity. Так. Знаёмыя нам ужо ворагі. Ну, пакарху падпрызвычайваюся пад рытм гульні і становіцца трохі прасцей. Рэчы, які былі складаней, яны прасцей вырас. Take cover! Да блін. Brace yourselves. Да блін. Да что такое? Толькі я сказаў, што я пачаў лавіць рытм гульні, і я не трапляю туды, дзе трапляў раней. Толькі я сказаў гэта. Так. On fire. Ёсць. Случайными атаками можем добить. Let us stain them. А лечение у ее хопить? Не, уже еще не хопить. Гению. Давайте маланкой бахнем. Thunder. Lune, what's up? Get ready. За Гюстава я все продолбал. Литерально все. Lune, what's up? Take cover. Да что такое? Danger. Упершыню у гэтую бойку я нешта зрабіў за Гюстава так, як і патрэбна было зрабіць. Let us stain them. Ну, сурочаў, 100%. На гэтым моя экспедыцыя магла бы і скончыцца, калі б гэта быў хоць трохі сур'ёзны бой. I'll do it. Так, той вораг, я нічога ім не паспею. Ён памрэ раней. Добра. Пачакайце-ка, я што далей магу пацягнуцца кудысьці? Ёсць дрыжыкі невялічкія? Так, вось. Ворагі там унізу патрулююць. Well, that will help. Так. Вельмі неблагі Піктас для Гюстава, для ну, яго пачатак бойкі заўсёды пачынаецца са стрэльбы. Просто куды бы тыркнуць тады? У мяне ж месца для Піктасаў скончваецца. Вельмі неблагі там ён. Як мінімум зараз карысны. Там пашкоджанне ад базавай атакі тады падвышаецца на ход. Ладно, я пропущу той Піктас, халяр з ім. Это вроде становится все простей и простей. Flames. On me. I'll do it. Опс. Get ready. А ё-моё. Работал з іншою його атакою. On fire.
Let us stain them. Выносим электрычнасцю. Ёсць. Пакуль мы даследуем гэтую лакацыю, мы так да вёскі гэтай... Яны сказалі, што вёска недалёка. Нешта па выгляду пакуль не выглядае, што вёска недалёка. Мы нормально так ужо ідзем. Прыгожае месца. Пасля гэтай бойкі патрэбна будзе палячыцца. Трапілі. Трапілі. Далей у нас не хопіць на штосьці яшчэ, таму звычайнай атакай будзем. Ёсць? А за я просто звычайнымі стрэлами. Ёсць. Майль нагнал нас, дарэчы, па ўзроўню. Таксама 10 зараз. Ёсць нейкая механіка па выглядзе, якая дапамагае персонажам больш нізкага ўзроўня наганяць самы высокі. Таму што інакш я патлумачыць... А, ну так, мне патрэбны ў лагер, каб гэта неяк карыстацца гэтым. Так, туды можна наверх. Можно обойти. Давайте полечимся. Я даже забылся, что тут есть компас. Компасом можно было бы ориентоваться трошки простей, бо я трохи месцами блытаюся. Так, давай-ка ты. Есть? Упс, продевал. Давайте оборону подвысимосим. Ладно. Я трохи не упевнений, як я не запарировал перший удар, він там був доволі удалий. Ні в одну з їх не горить, так? Давайте звичайно атаку тоді. Прем'єр Assault. Блін, аномалии мертвые. И мне нема чим... Давайте маланкой. Маланкой можно не, ну, атаковать усіх, наприклад. Добить, і атака пойде у інших. А не, почекай, а чому я на одного цель? Мені подавалося, що вона по некільки б'є. Ранее подавалося. О, ну. Разрушаем атакой. Конец. Так, новая здольность вывучена. Well, that will help. А тут нема не сховано нічого? Ні? Докладно нічого не сховано? Окей. Не довіряю я вам тут. Вольня любить щось сховати. Так, там докладно нічого нема. Перший удар, одразу починаємо з того, що пробиваємо йому усі щити. Ты, калі ласка, пачнеш вось з гэтага. Ослабила. І може бути просто звичайними атаками добей. Чудовно. Почекайте, там є ще один живий. Добре. Єсть. І тоді її копіть і ще на ледяну діду. За тебе. Мне подается, мы можем одразу разбить. Так? А, не могу, мне не хапая этих самых экшн-поинтов. Ну, давайте так.
Конец. Пригожий конец бойки атрымаўся. Так, Гюстав левелап атрымаў. Майлі ўсё яшчэ трошкі ззаду. О, вы паглядзіце, калі мы не атрымліваем ніякіх пашкоджанняў, мы атрымліваем больш досведу. На 20% больш досведу. Гэта цікава. Мы так можам значна хутчэй мацавацца. Ну, гэта патрэбна яшчэ і ўсё парыраваць, усё ухіляцца. Блін, тады мае сэнс. Насамрэч, раптоўна ухіленні атрымалі другое жыццё. Таму што парыраванне добры, каб хутка перамагчы ворага, так? Ну, мы можам ідэальна парыраваць і забіваць ворагаў хутчэй. І прасцей тады гэта. Нават складаны вораг. Складаны вораг нават тады перамагаецца без праблем. Блін, зноў я прыдабаўся. Ён перамагаецца без праблемаў, але ухіляцца прасцей. Так, можна нейкую ёсць на некалькі атак? Ёсць, але гэта не тое, што мне патрэбна. Давайте тады за яе просто звычайна так і правядзем. Я магу разбіць гэтаму чалу. Зраблю так. 2 стрэлы. Гэтаму разбіваю. Дарэчы, я што я заўважыў, я зараз замяніў персанажа, з якім я пачынаю бойку, і тады я рэальна пачынаю бойку з іншага персанажа. Гэта цікава. Парадак іншы у герояў. Так, гэта ёсць. І тады звычайна атаку можа. Але я бы пункты хутчэй Гюстава выкарыстоўваў ўсё ж такі. Гюставам неяк прасцей пачынаць. Мы выбіваем усе шчыты, робім атакі, і ён можа адпачываць, у прынцыпе, на гэтым. Ice shatter. Get ready. Take cover. Оп, лёгка. Ён усё яшчэ без... Давайте вось гэтага... Ой, не тое. Так, оборону. Есть. Я могу левого просто добить? Не могу. Чудовно, мне подобается. Мне пытается... Тут мы его и забьем. На жаль, з пашкоджаннями. Ой, тут увогуле это самое. Ле Люмерьен, l'expedition and реюст. Почекайте-ка. Я не ведаю французскай, але тут нешта пра экспедыцыю, і тут штосьці пра гэтую самую, пра падазроную сметніцу. Там усё ж таки была правильная падазроная сметніца, я просто не знайшоў яе. Гюстав, выйдзі, калі ласка, адтуль. Гюстав, спыніся, калі ласка. Гюстав чиліць. Гюстав, можа пойдзем? Можа хопіць? Гюстав, што ты зноў пачынаеш, а? Пойдем, Гюстав. Окей. Яму так спадабаўся гэты слуп, што ён вырашыў тут застацца. Давай. Ладно, добра, я яго вызвалю. Усё, вольны. Так, уніз не ідзем пакуль. Гэта туды нам патрэбна. Ідзем туды, куды нам не патрэбна. А нам не патрэбна вось сюды. І там усё яшчэ гігант гэта стаіць. Так, я там унізе быў, не? Ага, тут можна караскацца. І можна яшчэ сюды ісці. І далей працягваць. А ё-маё. Давайте пакуль не ідзем. Давайте пакараскаемся. Мне цікава, куды там ідзе той шлях. Бо гігант ўсё стаіць там, дзе стаяў. Там была одна сметница, не здагадаўся, што рабіць.
Там просто па выглядзе можна рабіць адное толькі, размаўляць з ёй. Ну, і ўсё. А, гэта вяртанне назад, усё зразумеў. Гэта не абавязкова. Ідзём наперад далей. Я просто сметенцам не давяраю. Ну, сметенцы гэта... Яшчэ дыскалізм даказвае, што сметенцы гэта не просто так. Любая гульня вас навучыць таму, што... Ага, тут экспедыцыя нейкая загінула. Ён выглядае як босс, дарэчы. Нам патрэбна лечыцца? Давайте вып'ем эліксір перад тым, як змагацца з ім. Вам любая... Драматычны трубадур. Опс. А ё-моё. Я не бачу нават яго атакі. Што гэта за херня зараз была? Мне просто персонажа вынеслі. Thanks. Так, лячэнне. Давайте адразу лячэнне скарыстаем. Так, все добро. Блин. Get ready. Літаральна ваншоты. Трохи складана буде нам з ім. Ну і я паглядзеў сваё пашкоджанне, мы задзяўбемся з ім. У яго вельмі дрэнна бачна атакі. І я не разумею, які яго рытм. Я не мой вораг. Не мой вораг. Хотя бы переживать одну атаку и нормально будет. Потому что его атака с 0 до 0 здоровья персонажа. Одразу. Ось, я думаю, трошки рано нам сюди. Такого даволі шмат у гульні, до речі. По типу есть шмат месцаў. Треба просто далей спрабаваць з ёй размаўляць. А есть что-нибудь з гэтага? Ну, я так разумею, што гэта просто жарт. І нічога такога не будзе. Может, трохи нейкі бонус дадуць, але нічога важнага такого, правильно? А што ў выніку? Хто там у смецці той сядзіць? Там жа павінен нехта сядзець, правильно? У гэтым жа весь жарт ёсць. Так, там яшчэ нейкі штосьці ёсць. Але адсюль я не прыйду. Ну, гэта чал будзе складаным. Я не вельмі жадаю зараз на яго час губляць, тым больш, што я магу прыйсці сюды пазней. Гульня спакойна ставіцца да гэтага. Тут відавочна некаторыя рэчы зроблены так, каб ты просто прыходзіў пазней. Это я просто як адбіты лезу туды, куды мяне не пыталі. Вось. Пры гэтым у гульне можна фарміць, калі ёсць жаданне, можна сабе просто, ну, па тыпу, ачышчаць тыя зоны, якія ты ўжо ачышчаў, так, каб стаць мацней. Гульня гэта дазваляе, вы можете просто становіцца мацней і мацней і ў выніку прайсці. Там чел ад гамажу хаваецца, па тыпу яго не пабачыць гэтая мастачка, і ён перажыве яго, так? У гэтым сэнсе яго. Давайте хуткасць яму. Мне, дарэчы, толькі не хапае тое, што ён павольненькі. Ну, ён як, ён насамрэч адзін з самых хуткіх, наверное, мне падаецца. Так, ён самы хуткі зараз ужо. Наконт хуткасці, дарэчы, можна і яе разганяць у хуткасць, таму што яна хіл, чым часцей яна будзе хадзіць, тым больш яна будзе рэсурсаў набіваць, тым прасцей будзе змагацца. А тут усё проста, мы працягваем удачу і моц падвышаць. Всё вельмі відавочна. Крыты ўжо на даволі салідным узроўні ў яе і... О, шатар! Моцнае пашкоджанне... Вось гэтая моцная штука, карацей. Мы разбіваем, наносіць моцнае маланкавае пашкоджанне ўсім ворагам, можа разбіваць па тыпу поўнасцю настакаваны статус, і калі цэль будзе разбіта, то аўтаматычна оверчарж поўнасцю зараджаны. А гэта асноўная яго абілка. Чым больш оверчарж, тым лепей, таму гэта вельмі круто. Так, у яе толькі 2
І я ўсё яшчэ не пэўнены, куды гэта выкарыстаць. Таму што ў яе і так ужо ёсць, ну, падзабіта ў яе скілламі, шчыра. Так. Гэта моцная штука. За 6. Давайте накінем вось гэта. Регенерацыя. Яна лечыць ворагаў ад 1 до 3 хаўруснікаў, яна лечыць на 40-60 здароўя, гэта да халеры. Вось, пры гэтым яна накладвае яшчэ регенерацыю, паглынае 3 агня. У выніку я, ў прынцыпе, магу тады забіць на зямлю, ну, калі я пайду сюды, то забіць на зямлю і праз агонь ісці ёй. Накідваць як мага больш агня, накладваць, і потым, так, ну, агонь і лёд можна, агонь, лёд і лячэнне, вось такую потым камбінацыю зрабіць. Але гэта потым, на жаль, значна пазней. Так, знішчэнне шчытоў, гэта моцнае, але не можам зараз узяць. Атрымаць... Яна можа атрымліваць пашкоджанні замест ворагаў, па тыпу як танкам такім бы для хаўруснікаў. Але я яе раблю праз ДПСера, таму не. Яна няхай будзе якраз такі пашкоджанні наносіць. Мезафорте. За 1 экшен. Якая штука. Дае 2-4 дзеяння, што у яе праблема трохі на стакоўваце гэтых дзеянняў, пунктаў дзеяння. І перапрымяняе тую ж самую стойку. Вось калі ў ДПСера пойдзем, то абавязкова сюды патрэбна будзе потым зайсці. Альбо мы адразу... Альбо нанесці пашкоджанне... Блін, я не ўпэўнены. Давайте вось сюды пойдзем. Я паспрабую вось гэтую здольнасць далей дабрацца. Якраз такі, каб больш пунктаў дзеяння ў яе было, і каб менеджаць іх было прасцей. Таму што яна можа... Калі я ўйду ў стойку віртуозо, па тыпу самая моцная стойка, якая наносіць 200% пашкоджанняў, якую я жадаю трапіць як мага хутчэй самага пачатку, я магу тады за 1 пункт дзеяння працягваць яе трымаць у гэтай стойцы і яшчэ атрымліваць шмат пунктаў дзеяння, які патрэбны для атакі віртуозо. Вы паглядзіце на гэта. Як жа прыгожа, а? Дайце-ка скриншотик зраблю. Што ў мяне гульня? Чаму я не магу гэта рабіць? Я не магу скриншот нармальна зрабіць. Вось зараз магу. Чамусьці. Вельмі дзіўна. Калі мне геймпад тады не вельмі атрымліваецца. Зразумеў. Скриншотик. 100% босс будзе. Вы паглядзіце, гэта 100% босс. Лакацыя для бойкі з боссом. Лео! Падрыхтуйцеся, зараз будзе паміраць будзем яшчэ да халеры. Яму нагадала аб яго дзяўчыне. На жаль, я не памятаю, як яе клічуць. Вось так я добра памятаю імёны. Мы раздавали там, что сорвали клеточку. Я подумал, это не та атака. Все. Разумел. Это не та атака, по такой потрібно подскокувати. Його резист, да, можна зміняти було б предмети. Там яшчэ ў пралозе ёсць сакрэцік. З адной хат чуюцца гукі секшання, і калі некаторы час пастаяць паслухаць, там нам нешта дадуць, каб мы адчапіліся. Окей. Давайте накладваць
Ну, пакуль мы не можем рабіць тое, што я там жадаў. Давайте просто огонь накладзем. Якая цікавая музыка, а? I'm ready. Окей. Звичайна атака. Ці варта за яе пераходзіць у гэтую стойку, улічваючы, што мы не зможам яе пратрымаць дастаткова доўга? Давайте абарону хаўручнікам лепей дадзім. Да, блін, я ж націскаў. Let's push forward. А, толькі перш пралічыла. Так, лячэнне. Што мы можам яшчэ? Ну, сябе падлячыць тады. I'll do it. Давайте-ка прадмет на лячэнне. Вось ёй. Якая маль ад'ехала. Okay. Агонь з яго зняўся, так? І што мне рабіць? Давайте абарону з яго здыму. Let me flow. Так. Яна можа накладваць агонь, альбо зараз палячыць за 0 пунктаў. Давайте за 0 пунктаў палечым. Пры гэтым сябе зноў. Парыравалі. Контратака. Маланкі ў яго слабасць. For those who come after. Няблага. Do it. Агня ў яго ўсё яшчэ няма. Давайте абарону ўсё яшчэ працягнем падвышаць нашым хаўручнікам. Ён вырошчвае кветкі. Ага, гэта яго хаўручнікі. Давайте, у мяне шмат пунктаў дзеяння. А, і ўсё? Окей, я нешта вывеў гэтым кветкам. Давайте запалім яго ў гэты раз. Feel the burn. Можа, варта было лячыць, але я запалю. Амаль. Ты? Оверчардж. Павінна хапіць, я спадзяюся. Атрымалася стан накінуць. Заклён. Падняць хаўручніка лепей за прадмет. I'm better. Так, стан за яго сышоў. Прадзяўбаў толькі. Пум-пум-пум-пум. Там было шатр, трэба было выкарыстоўваць. А, не, гэта было рано занадта. Давайте лячэнне. Second wind. Оп, няблага. Ён зноў падымае свае кветкі. Я не ўпэўнены, што яны робяць. Так, што я магу яшчэ? Мне ёсць... Гэта маланка будзе? Альбо мне зямля? Не зямля, гэта маланка якраз таки. Я трошки блытаю. Давайте электрычнасць. Ты? Калі ласка, вось гэтую. Дзеля цябе ўсё і рабілася. Finesse and precision. На жаль, без крыта. Пашкоджанні ўсё роўна неблагія. Парыравалі. І вы зараз збіваем яму яго кветкі, я не ведаю, што яны робяць, але ён чамусьці іх прызывае, правильно? Калі ён іх прызывае, гэта значыць, што для мяне гэта дрэнна.
Все вельмі проста. Калі ворог нешта робіць, гэта значыць, каб ён робіць гэта дзеля таго, каб нашкодзіць мне. Так, лячэнне. Знову зрегенераваў іх. Працягвай, калі ласка. О, блін, я не хапаем. Давайте тады вось гэта. Блин. Оверчардж не хапае, на шатер у нас не хапае. Да. Папярэднія разы атрымлівалася, зараз нешта пайшло не так. Добра, лячэнне. Так, калі ласка, падымі абарону. Як мінімум один плюс кветачак, гэта тое, што... Ладно. Я падумаў, што ён кветачкі, калі... Опа, амаль. Я магу скарыстацца шатарам? Блін, у яго няма. Давайте тады дзе проста будзем. Я жадаю яго застанець. Давайте оверчардж. Няма магчымасці дачакацца да яшчэ аднаго пункта дзеяння. Так, у тебе шмат вельмі пунктаў дзеяння, ты можаш скарыстацца 4. Выключна дзеля таго, каб палечыць потым. Ёсць? Звычайныя атакі. Набіваем пункты дзеяння. Есть. Парировали. Ага, той чел хаваўся з мітніцы ўжо 6 месяцаў, дае хрому. Ну, хрома, шчыра, я яе атрымліваю зараз, але я не ведаю, куды яе прымяніць. Гэта пакуль што для мяне абсалютна бескарысная херня, якую я збіраю, і ўсё, яна ідзе нікуды. Так, у тебе шмат дзеянняў. Нам бы запаліць яго. Ну, давайте паспрабуем поўнасцю камбінацыю за яе зрабіць, то бок першая атака запальвае ворага. Потым атака пераключае, калі вораг гарыць, я пераключаюся ў стойку віртуоза. А потым у стойцы віртуоза я наношу пашкоджанне. Толькі мне падаецца, пунктаў дзеяння можа не хапіць, калі я не буду парыраваць. Так, шатер у нас не варыянт. Давайте пауэрфул накладем. Блин, продёбал. Холера. І он яшчэ вырошчвае. А ё-моё, іх яшчэ больш стала. Ухіліліся. Так. Мне патрэбна накласці лячэнне. Я абавязаны проста гэта зрабіць. Ты працягвай сваю комбо. Стойка виртуозо. На жаль, Гюставу тебе придется углублять свои атаки. Все пункты пойдут на вось отстрел. Ага, и он забирает их силу, и вот зараз мы упершыню поглядим, что он робит ими. Щиты. Упс. И Майли разнесли одразу. Так, поднимаем Майли назад.
It's not over. Так, добра. Кветкі пустыя ўжо. А, блін. Ён адной атакаю поўнасцю яе забіў, там 416 пашкоджання. Так, усе кветкі вярнуліся. Мне патрэбна Люмьер Асолт наносіць. Таму што шчыты так ніхто яму не разаб'е. Я магу падняць? Усё яшчэ магу. Brilliant light. The dance begins. Так. Кветкі патрэбна дакладна выбіваць, бо гэта жэсць. Я лепей усе пункты дзеяння за яе за Маэль прадзяўбу, але кветачкі павыношу яму. Бо гэта робіць значна горш. Гюстаў, у цябе вельмі моцны оверчардж. На жаль, придется страляць. Бо пунктаў дзеяння не шмат. Падпаліваць яго ці не? Не будзем. Нам патрэбны гэты самы пункты дзеяння. Вось ён забірае, і забірае ён 2. Дало яму шчыт і ўсё. Альбо гэта моц яго яшчэ падвышае. Careful, Maya. Мне падаецца, гэтыя кветкі даюць яму шчыты і моц. А типу моц атакі кожнай. Таму не выкарыстоўвайце, ну, не збіваць іх было памылкай. Трэба было забіваць на любыя свае там камбінацыі. Ажыўляем яе зноў. Яна ніяк не можа ўвогуле ажыць на дастаткова доўга. Так. Давайте оборону подвысим. Оп, есть. И он поднимает свои кветочки. Добре. Кветки червоная, хутчэй за ўсё подвышае яму моц. Давайте оверчаржем попробуем бахнуть. Есть стан. Давайте натиск, электричность. Тыкалі ласка, добиваем яго. Высокие фізічнае пашкоджанне, нават не глядзячы на то, што стойка не падыходзячая. Ёсць. Калі гэта быў босс, то віншую, мы з першага раза завалілі босса. Gustav, wait! It seems peaceful. As long as we don't touch the flowers. Yeah, let's not get too sentimental. It's still a painter's creation. Putain! It felt familiar somehow. Gustav, we won't understand what's going on if we kill everything that moves. Look, a red tree. The Gestural village must be ahead. На The Procession to Calvary отправляется 9500, дякую, Ріки. You know what Neverons are capable of. She'll be fine. She'll be fine. Добра, як нам сказалі, што шлях да нейронаў, ну, нейронаў гэтых, да маленькіх чалавечкаў, да іх вёскі, літаральна перад намі, нас захавала зараз.
Вось, таму я бы ўжо і скончыў, таму што ўжо час падышоў. Заўтра нагадваю, што мы гуляем у Frostpunk, таму пагуляемся ў холадзе і голадзе, паглядзім. Я не ўпэўнены дакладна, можна асноўную кампанію праходзіць, а можна нейкія са сцэнароў, мне падаецца, у мяне сцэнары былі. Можа быць не ўсе, але як мінімум частка ёсць, бо памятаю, што я іх праходзіў. Вось, а на гэтым я з вами развітваюся. Давайте пакінем на гэтым прыгожым месцы. Блин, якая ж кайфовая гульня. Візуальна дакладна ўвогуле пытанняў ніякіх няма. Пакіну вас на гэтым, буду перадаваць вас далей. Нагадваю, што Самурай Чамплу серыял выйшаў на скрынцы. Яе можна ўжо паглядзець. Я зараз вам на аўтачатку закіну. На жаль, гук прарываецца, калі я пераключаюся на гэтай гульне. Спасылачка ў чаце, калі вам цікава. Вось, спасылачка на серыял. Калі вы жадаеце паглядзець, там зараз першая серыя, у сераду будзе другая серыя. Калі вы жадаеце паглядзець, вам спадабаецца тое, што вы бачыце, вы жадаеце паглядзець усё разам, вы можаце паглядзець гэта, калі падпішыцеся на Patreon, тады вы атрымаеце спасылачкі на ўсе серыі. Вам жадаю добрага дня, я перадаю вас. Зноў узімку гуляць, летам. У што? Вы бачылі зонцік? Я цябе не зразумеў. Так. Хто у нас ёсць? Я бачу зараз Бел Эш у Death Stranding зараз гуляе, у Director's Cut і Лілзорка у Overwatch. Я вас перадам да Бел Эш. Бел Эш збіраецца на гэтых выходных, па-моему, калі я не памыляюся, калі Геймфест. Па тыпу пра зіму гуляць летом. Так, пра Frostpunk, зразумеў. Бел Эш збіраецца на выходных у ноч стрыміць Геймфест. Вось, гэта калі хто ведае пра E3, яшчэ памятае пра E3. Вось, то гэта якраз такі па тыпу замена E3, можна будзе Summer Game Fest паглядзець. Чаго я у гульню не вярнуўся? Вось гульня. Вось, можна паглядзець будзе Summer Game Fest з ёю. Яна, думаю, раскажа, я да яе перадам. Ліл Зорка, і зараз я ёй адпраўлю шатаут, атрымаецца, вас перадаю да Бел Эш. Яна, думаю, сама распавядзе, абвесціць, што будзе, што яна плануе рабіць. Я думаў нават, я пакуль разглядаю магчымасць, можа быць, я буду з ёй, будзем разам глядзець, але я не ўпэўнены, што я гатовую ў ноч сядзець. Шчыра, я не вельмі ўпэўнены ў гэтым, яшчэ паглядзім. Калі ў мяне будзе настрой і час, то можа быць, разам ўсе паглядзім, і плюс яшчэ плануе іншыя канферэнцыі стрыміць, якія будуць у гэтай выходнай, іх будзе шмат. Вось. Адпраўляю вас да яе, яна зараз гуляю Death Stranding. Так, паляцелі.